Вітаю, Рагана. Гук на месте. Добрый день усім. Дайте момент, я ще перепровіряю. А чому... это у меня прогляд, як звичайно, зламався. Ну, короче, я не могу поглядеть нормально, только гук могу проверить. Добре. Добрый день. Якая ж музыка, а? Свой ремикс на гэты самы, на основную тему, гэта круто. Што у нас сёння? У нас сёння пятніца. Віншую з пятніцай, у каго пятніца апошні дзень тыдня працоўнага, тых віншую, у каго не спачуваю. Сёння гуляем у Elder Kings 2. Гэта не гульня асабіста, калі вы будзеце гугліць, у вас дзіўная сітуацыя атрымаецца. Гэта мод для Crusader Kings 3, які робіць з гульні літаральна гэту самую сусвет Нірна, The Elder Scrolls, то бок. Сёння скайрімы, каджыты, вось гэта ўсё. Моравінды, дагерфолы, калі чулі хоць штосьці з гэтага, музыку не чутна. Можа, ціхавата. Ну, я зараз падзаціхла. А чаму яна такая ціхая? Ну, яна на захопе ціхая чамусьці. Мне просто нормально чуйно. Я для сябе, вы бачыце, я просто для сябе звычайна музыку ў гульнях падцішаю, і гэта ў мяне мая налада. Бачыце, у мяне на майстер гук на 50-60%, карацей. Давайте вось так і паспрабуем. Там даволі прыгожы ремікс. Ну, ён зараз якраз на нізкай ноце, так што нічога дзіўнага. Давайте я яго яшчэ трохі бахну. Давайте на 100, няхай будзе. Няхай будзе на 100. Вітаю, Мега Пазерскі. Зараз з гукам яшчэ разбяромся. Я ждаю дачакацца момента, калі музыка пойдзе, вось, пафігачыць. Ну, каб пабачыць, як максімальна яна можа пайсці. Можа гульню перезапусціць тады, там самае якраз уступ пойдзе. О, мне падаецца, пайшла па новай. Ось, слухаю музыку, прыгожа. Дык вось, што сёння будзем рабіць? Сёння будзем гуляць за каджытаў. Я трохі паглядзеў, што ўвогуле ёсць. Ёсць да халеры ўсяго, ёсць усё. Літаральна, і трошкі яшчэ наверх. Ну, малайцы, тыя, хто стваральнікі мода, вялікія малайцы, я не ведаю, наколькі паглыблена яны зрабілі механікі, як яны працуюць. Хто не знаём з Crusader Kings, то гэта гульня, якая з'яўляецца RPG, змяшанай адначасова з глобальнай стратэгіяй. Вы гуляеце за аднаго персанажа і кіруеце адным персанажам, які можа кіраваць краінай. Вось, ну, то бок вы як бы на палову як бы стратэгію гуляеце, і на палову вы як бы кіруеце, ну, асабіста адным персанажам, і калі гэты персанаж загінае, то яго нашчадак, то бок яго там старэйшы сын, напрыклад, ён прымае уладу, але ён можа ў выніку апынуцца ў сітуацыі, калі спадчыну таты падзялілі, альбо маці падзялілі паміж сабою твае браты альбо сёстры, і ў выніку ты павінен, як бы, ты ўжо ў больш маленькай краіне, як бы змагаешся за ўладу. Пры гэтым, у залежнасці ад таго, як улада перадаецца, якія правілы перадачы ўлады, ты ў выніку можаш кіраваць, ну, цэлай імперыяй. Можа быць вельмі па-рознаму, гульня пра падзеі і ўсплываючыя акенцы, і што абіраць. Там шмат чаго. Я не ўпэўнены, як працуе Elder Kings канкрэтна, таму што ў галоўнай гульне гэта ты і патрэбна і з жонкай, і з саветам сваім разабрацца. Трэба пасябраваць з епіскапам, які ў цябе там, альбо валхвом, неважна, карацей, хто ў цябе там галоўны за рэлігію. Вось. У цябе ёсць брат, які з табою сварыцца бясконца, у вас з характары вельмі не падыходзячыя. Вось, і гэтак далей. І ты займаешся тым, што гуляеш як бы ў РПГшку і мацуеш свайго персанажа і спрабуеш неяк нешта выправіць. Пры гэтым ёсць дрэва талентаў яшчэ. І атрымліваецца як бы гэта РПГ з большага боку, чым нахрен стратэгія. Вось. Што будзе тут? Я не ведаю. Ну, якія... Там былі даволі лагічныя, скажем так, ну, кіраўніцтва, дыпламатыя, ваярства, там, што яшчэ, інтрыгі, і штосьці яшчэ пятае. Не памятаю. Ну, вось. Навука. Ну, ты мог быць вучоным, карацей, каралём вучоным. І ты мог у розныя галіны ісці. Тут я не ведаю. Тут паглядзім. Давайте пачынаць новую гульню. Як і ў Elder Kings, у нас ёсць магчымасць абіраць эру,
Тут, скажем так, спрошчаны выбар ёсць, які дазваляе абраць сабе, што падабаецца больш на розных тэрыторыях, але мы ім карыстацца не будзем. Мы зараз пойдзем адразу злева знізу можна абраць любога кіраўніка, любога персанажа, абсалютна любога персанажа ва ўсім сусвеце. Мы зараз гэта тыркнем і будзем абіраць сабе, дзе мы і што мы. Вось яна наша мапа Нірна увогуле. О, дарэчы, востраў нейкі. Нахрен нікому не патрэбна. Хто тут у нас? Цалаес, Морнард. Я не ведаю, хто гэта такія. Я лор The Elder Scrolls, як бы ў пэўны момант я разбіраўся, але не настой... Ведаеце, я разбіраўся ў лоры гульні па саміх гульнях. Я тады ў Моравіндзе разбіраўся ў лоры, па тых, што можна знайсці ў кнігах у Моравіндзе. Дарэчы, вось гэта Моравінд у нас. Вось гэта правінцыя Моравінд, толькі зараз яна не з'яўляецца Моравіндам, таму што ў нас ёсць проста разбіўка па дамах, і яны яшчэ паміж сабой ваююць. То бок гэта, скажем так, неаб'яднаны Моравінд перад намі. Дом Телвані, дом Редаран, дом Хлаалу, дом Індоріл і храм Трибунала, дарэчы. Хто памятае Вівек? О, тут коні па вадзе бягуць, паглядзіце, якая прыгажосць. Коні па вадзе. Не, там мастыкі павінны быць. Будзем ствараць вялікае княства Маравінскае? Не, сёння паспрабуем за каджытаў. У каджытаў зараз у гэтым перыядзе свая імперыя ўвогуле. Бачыце, тут ёсць мелкая вось васальная такая раздробленасць у арганіян на тэрыторыі, а Эльсвейр якраз такі ўжо імперыя. То бок, ну, гэта канфедэрацыя нават называецца. І ў выніку тут шмат мелкіх лордаў, і ў іх ёсць свае яшчэ пад, ну, свае мелкія лорды. Мы можам у выніку кіраваць вось адной гэтай самай, быць васалам, тут нам візуальна паказваецца, каму мы належым, так? Мы можам абраць кіраўніка вось гэтага горада, так? Вось гэтай тэрыторыі адной. І мы, з'яўляюцца, будзем васалам вось гэтага Сіпата Хайтара. І вось, а ён, у сваю чаргу, з'яўляецца васалам ужо караля, там, не ведаю, хто ты у нас такі. Кім ты лічышся? Мане... Я не ведаю, які ў яго тытул увогуле. Імператор? Хто у нас кіруе канфедэрацыяй? Ну, неважна, карацей, гэта не вельмі важны момант. Вось, Грыва. Ну, не, ён круты, але, ведаеце, я не вельмі люблю кіраваць велізарнай краінай, калі не я яе стварыў. Ведаеце, мне падабаецца якраз такі кіраваць, ну, такімі невялічкімі тэрыторыямі на некалькі рэгіёнаў. Таму што за імперыю, звычайна, ты ні халер не робіш, ты сам сабе, як бы, ты не займаешься мікраменеджментам зусім, а мне цікава будаваць будынкі, мне цікава там дамаўляцца, ну, літаральна суседам, то бок вось я ведаю сваіх суседзей бліжэйшых, і я такі з імі дамовіцца патрэбны, вось гэта. Таму мы хутчэй за ўсё возьмем. Я прапаную наступнае. Давайте, ёсць два варыянты. Я магу абраць вось нейкіх мелкіх лордаў тут, якія сваімі, як бы, краінамі кіруюць і маюць пару васалаў. Вось розныя каты тут у нас, якіх толькі тут няма. Вось. Так, тут рознага можна пабачыць. Ёсць такі варыянт. Альбо я магу націскаць, дзесьці тут было па тыпу рандомны персанаж, і мы будзем гуляць за першага каджыта, які нам выпадзе, які б ён не быў. Які б, наколькі гіганцкім ён не быў, наколькі ён маленькім не быў. Мы гуляць будзем за першага жа каджыта. Добра? Я зараз пачынаю. У нас нейкія высокія эльфы, лясныя эльфы, людзі, норды увогуле у нас, Скайрым для нордаў. Тут яшчэ данмеры. Увогуле не ведаю, хто вы такія. Арганіяне выпалі? Не. Шукаем першага ката. Арганянин. Ну, данмер. Ну, зноў яшчуркі розныя. Катоў не бачу. Усё яшчэ катоў не бачна. Не выпадаюць нам каты. Не выпадаюць каты. Першы кот. Вось он. Гэта будзе наш... яго імя. Арфері оф Кікатріс. Это тэрыторыя Кікатріс. У нас літаральна одна правінцыя і не халер. У нас няма васалаў, у нас ёсць толькі мелкія лорды навокал, і мне падаецца, нас тут літаральна племя і пясочак, усё мы, як мы любім, карацей, усё парад. І, як звычайна, у нас мы нейкім каньёнам кіраваць будзем. Давайте гэтым каньёнам кіраваць. Ось. Што тут у нас? Дарэчы, вось цікава, там нейкія будынкі ёсць, храмы нейкія дзіўныя.
Усё гэта прамалявана неяк, вось масткі нават пракінуты. Падрабязная мапа, ну, то бок замарочыліся, не проста там голае поле зрабілі, бо, ну, гэта ж складана. Ну, добра, карацей, будзем кіраваць каньёнам з пясочкам. Пачынаем. За яго? Хто ў нас, дарэчы, во што ён верыць? Танец шматлікіх путей. Я не ведаю, што гэта такое, там апісанне ўвогуле. Гэта калектыўны танец шматлікіх шляхоў, гэта калектыўны тэрмін, які як гэта, распавядае пра старажытныя веры каджытаў, якія ідуць яшчэ перад Riddletар Revelations. 16 королевств. Я не ведаю настолькі лор, і я такі просто каджыты крутыя. І ўсё. У каджытаў ёсць асаблівы тытул Грыва. У яго асаблівы закон спадкаемства. Ягоным спадкаемцам з'яўляецца не хтосьці з ягоных родзічаў, а ягоная рэінкарнацыя. Сур'ёзна? Тут у гульне гэта зроблена? Круто. А хто-небудзь ведае? Па-тыпу ён памірае, і я зараз пагляджу, запомнілі, кікатрыц, так? Ну так, глядзіце, у імператара няма таго спадкаемца, па-тыпу проста адсутнічае ён. Вось у гэтых катоў ёсць, ну, па-тыпу, яна ёсць, а ў самага галоўнага... не, пачакайце, гэта таму, што канфедэрацыя. Ну, у канфедэрацыі ён атрымліваецца, ну, танец 2 месяцаў. І атрымліваецца ў ёй, хутчэй за ўсё, прымаецца проста як па правілу канфедэрацыі, не? Так, мегапазерскі ж у нас шарыць за лор. Добра. Мы будзем вось гэтым шмат шляхоў. У нас... як яна, забыўся, культура, карацей, а не Квінан, я нават першы раз бачу. Я вам за лор патлумачыць лепей за па-азерскага дакладна не адолею, таму што апошні раз, калі я разбіраўся за лор, гэта было пры Абливіяне, то бок, ну, я гуляў Моравінд, Абливіан, і ўжо ў Скайрыме я не вельмі цікавіўся лорам. Ну, я не вельмі яго разбіраў, то бок я за лор Скайрыма не шарю, напрыклад, увогуле, і што там, якая інфармацыя, я ўвогуле таксама не разбіраўся. Так што ў выніку атрымліваецца вось дзе я прыкладна закрас, без ніякіх вікіпедый, проста па тыпу па нататках, па інфармацыі, як я магу скласці уяўленне о сусвеце, вось так і будзе. А там жа яшчэ некаторыя крыніцы інфармацыі, яны ж блытаюцца. Вось, і таму у мяне можа быць гармідр у галаве, і там проста бессэнсоўная херня. Ён памірае, новым Грыва стае 0-гадовы кацяня. Ну, у Elder Kings 1 гэта было рэалізавана. Ну і зноў жа, гэта мод, ён у распрацоўцы, і там яшчэ планы, як апісвалі стваральнікі, ну, я пачытаў, што яны пішуць, і некаторыя рэчы яны не збіраюцца пераносіць з Elder Kings 2, з першай часткі, з першага Elder Kings, некаторыя яны жадаюць, у іх невялічкі родмап нават ёсць. Адзінае, што яны неяк вельмі павольна абнаўляюць нават да новай версіі. Мне прыйшлося паставіць панчык ад левага чэла, каб гэтая гульня запусцілася, бо яна ўжо не запускалася. Ось. Ну, добра. Давайте за шапцу за гэта... шапцу гэта тэрыторыя. Тхар-Феррі. Паехалі. Правілы гульні... Iron Man, як я люблю, усё добра. Ачыўкі, складанасць усё звычайная. Паехалі. Добра, мы на паўзе адразу. Адразу некалькі дзеянняў патрэбна зрабіць у Elder Kings, ну, увогуле, у Crusader Kings патрэбна. Гэта абраць шлях, і мне больш за ўсё гэта цікава. Вось яна дыпламатыя, гэта было як і раней. Зразумеў, ёсць стандартная дыпламатыя, ваенка, кіраванне, ну, па таку кіраванне, інтрыгі, навучанне і магія. Ёсць шлях магіі. Гэта ў нас дыпламат, таму ідзем праз дыпламатыю. У яго ўжо ёсць даволі моцна набрано перкаў у канкрэтна дыпламатыя, але можна быць дыпламатай у сэнсе ты як лідар, можна па тыпу знешняя дыпламатыя, але ёсць яшчэ і ўнутраная дыпламатыя са сваімі васаламі і іншым. У нашым выпадку гэта не важна, таму што мы кіруем, літаральна каньёнам. Вось. І ёсць яшчэ патрыарх, кіраўнік альбо матрыарх, у залежнасці ад таго, які гендер у вашай істоты, на якую вы гуляеце. У вас будзе матрыарх альбо патрыарх перк, які дазваляе вам кіраваць гэтым самым. Ну, як бы
поляпшае ваши адносіны ўнутры сям'і і дае перкі за вялікую сям'ю. Так, давайте, раз такая справа, то мы возьмем якраз такі накіраванне на сям'ю, мы паспрабуем у патрыарха пайсці, таму што нам патрэбна вялікая сям'я. Я не ведаю, якая ў нас сям'я вялікая-невялікая, але яна нам дакладна спатрэбіцца. Я люблю вялікія сям'і рабіць. Так, а у нас увогуле дрэва трэба паглядзець, што ў нас за дынастыя такая і што, ну, у нас тут не шмат. У нас была маці Тара Фаджіро, вось яна. У яе было 2 сына. Гэта дваюрадны брат у нас ёсць, які таксама можа быць нашчадкам гэтага усяго. Але мы лідар дынастыі і зараз кіруем гэтым нашым усім. Ён, дарэчы, у яго нарадзіліся... Пачакайце-ка, я можа... А хто спадкаемцы ў асноўным у каджытаў? Жанчыны, мужчыны альбо без розніцы? Трэба паглядзець зараз будзе. Яны недавно обновілі да актуальнай версіі, а потым праз 21 дзень выйшла DLC, і цяпер ужо зноў не актуальная версія. Ну, зразумела. Карцей, я там паставіў яшчэ адзін мод, там чел выпусціў ад сябе дадатковы мод, які выпраўляе літаральна просто каб працавала з DLC-шкай і ўсё ў парадку. Ну і глядзіце, нам 57, мы ўжо стары кот такі, паважны. А толькі прыкладна жыве. Маці у нас памерла ў 74 гадах, ну добра. Вось. Мазук Дрол у нас ёсць, гэта у нас сын, і наш канцлер яшчэ, і у нас ёсць дачка. У нашага сына ўжо ёсць 2 кацяня. Так што, ў прынцыпе, у нас невялічкая такая плотненькая сям'я. Гэта не дынастыя яшчэ, але нам патрэбна... Хутчэй за ўсё патрыарха я хоць і зрабіў, але хутчэй за ўсё не будзе у нас кацянят яшчэ. Прыйдзецца на наступным браць. Далей глядзім. У нас не хапае людзей у нашай радзе. У нас няма маршала, які бы кіраваў нашымі войскамі. Ой, а тут нешта зламалася. Бачце, карацей. У яго нешта лётаюць, карацей, рэчы. Уверху злятаюць. І там літаральна не бачна. У нас ёсць той, хто лор-кіпер. Гэта той, хто у нас ведае весь лор за... Гэта мега па-азерскі, карацей. Ён ведае весь лор. Гэта наш лор-кіпер. І у нас ёсць... Нам патрэбны маршал. У нас можна нашага сына паставіць маршалам, і ён ён такі сабе маршал. Яны ўсе, у прынцыпе, такія сабе. У мяне няма... Мне літаральна проста няма кім заняць гэтых пазіцый. Ну, проста няма, не існуе. Нам прыйдзецца яшчэ знайсці каго-небудзь сабе. Тут вось зламалася яшчэ іконка. Ну, добра, што гульня працуе. Некаторыя моманты трошкі падзламаныя. Так, збіраць падаткі, гэтым яна займацца будзе. Спадзяюся, што каб гульня не крашылася. Так, совет мы урад не запомним. У нас просто няма чым. Добра. Браць патрона. Што гэта такое? Ага. Нашай веры патрэбна абраць патрона нашай веры, і гэта дае розныя перкі. Добра, трэба зразумець, што дзе даецца. Кинарти, Мара, Срендар, Алкош, Магрус, Азура, Баэтра, Гермора, Ирцин, Мафала. Мафала, ну там же кот. У чым пытанне? Ну гэта інтрыгі падвышае. Ну толькі інтрыгі нам нахрен патрэбны зараз. У нас, разумееце? Дарэчы, наконт інтрыг трэба яшчэ падумаць. Можа быць і не. Давайте паглядзім, куды тытулы ідуць. Наш тытул, вось он належыць, а у нас ёсць магчымасць, у нас ёсць... Ага, вось гэта ўся тэрыторыя, тэарэтычна гэта наш тытул таксама. Вось гэты належыць, так? А што калі? Я магу неяк паглядзець, якія ў чарзе да тытула? Не, я нават у першую пяцёрку не ўваходжу. Просто тэарэтычна, калі я мог бы пазбавіцца ад канкурэнтаў на тытул, то я мог бы яго сабе атрымаць, правильно? Ага. Гэта ўвогуле краіна, ну, гэта па рэпубліканскім правілах, і яно абіраецца, і гэтыя суседзі, напрыклад, яны не маюць нашадка, ну, яны проста абяруць кагосьці сабе новага. Так што тут мы сабе тытул не атрымаем, проста так, з-за нехалеры. Адруціць так хацелася б. Чуў, што недзе ў Эльсвейры ёсць велікодны персонаж з пасылкай на Disco Elysium. Так, Эльсвейры.
Слухай, ну тут якби тут шмат глядзець. Тут якби глядзець Арпінумур. Так. Цікава, што тут чалавек раптоўна. Ну, то бок, літаральна тут кіруе гэтай тэрыторыяй чалавек. Вельмі нечакана. Паўсюль каты, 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 і тут чэл. Ну, слухай, я бы спасылачку пашукаў. Так мне падаецца, я не ўпэўнены, што у мяне ёсць шансы нейкі знайсці гэту спасылачку. Проста пазней шукаць як бы сэнсу няма. Ну, яны памруць усе і ўсё. Як бы шансаў не застанецца. Так, не бачна, не бачна. Там, дарэчы, дзесьці яшчэ адзін чалавек праскокаў. Ну, не можа не чалавек, вось яшчэ, напрыклад. Вось такія. Гэта ж лясныя эльфы, я так разумею, так? Просто тут няма такога, што напісана было бы яго гэты... Ну, напісана яго раса, таму што гэтай халеры ўвогуле няма ў Crusader Kings. Я думаю, што раса як бы адсутнічае, просто ўсё адзначаецца знешнім выглядам. Это может быть таксама клад. Ну, у душы можа быць так. Добра, добра. Ну, не разабраліся і халера з ім. У нас што? У нас, насамрэч, даволі хрэнова у нас усё. Мы будзем літаральна за пясочак кіраваць, тут паўсюль развівацца трошкі складана. Ёсць яшчэ горш. Ёсць яшчэ суседзі горш, у якіх яшчэ горш усё. Пясчаныя халмы. Вось тут, мне падаецца, аазіс. Блин, нам бы аазіс захапіць гэта. Таму што тут нават менш войскаў будзе. Ну, менш войскаў, менш развіцця, там, вельмі небяспечна. Ну да ладно. Ну, за пясочак нам не ўпершыню гуляць, так. Мы ўжо ў глобальных стратэгіях, мы майстры па пясочку. Давайте бярем. Я жадаю фертыльнасць. Давайте, можа, рэальна проста мару возьмем і будзем... Я, зноў жа, мне падабаецца ў Crusader Kings рабіць вялікія сем'і. Я звычайна не пазбаўляюся там ад нашадкаў, нічого... Ну, звычайна не пазбаўляюся. Вы не глядзіце там у мяне па папярэднім стриме. Я літаральна такі шукаў, як забіць іх усіх. Вось, мне патрэбна было захаваць сабе дом, і там моя памылка была. Я вельмі шмат нарадзілася з жанчын, і вельмі... Я ўсіх аддаў, ну, як бы не ў сваю сям'ю. Я у выніку атрымліваецца нашадкаў амаль не засталося, а дзеці, якія ёсць, яны належаць іншаму дому, і ў выніку гэта было бы як бы канец гульні. За каго мы тут усіх перамагаем? Глядзі, мы перамагаем за каджытаў. Мы як наше імя? А можна нейк просто патупу паказаць яго, так? Барбершоп уключыць. Вось мы прыгажу. Як нас клічуць? Так. Discard changes, калі ласка. Нас клічуць Тхар Феррі. І мы кіруем пяском. Вось такая халера. Я бачу ў іншых гульцоў, што павінна быць напісана каджыцкая парода. Окей. Давай-ка. Так. Господи. Можна заклёны каставаць. Ёпрасты. Гэта скурым? Гэта так, гэта, ну, The Elder Scrolls, карацей. Уся мапа скурыма, і вось, уся мапа скурыма, і яшчэ астатняга Нірна, так? Нават ёсць гэтая. І нагадайце, як называецца гэтая, вось гэтая, мегапазерскі, ты шарыш, па тыпу, як гэтая тэрыторыя гэтай выспы называюцца, я не памятаю. Мне ўсё вылятае з галавы. Нават, яны, па-моему, нават розныя, па тыпу, дзве розныя краіны. Ну, карацей, калі што падкажаш. Так. Цікава. Бессардэчная арда. О, тут даэдры ёсць. Дом Сейн. Кайфы. Блін, ведаў бы, можа, задае. Пачакайце-ка, яго спадкаемец? Як так? Як у яго спадкаемец можа быць вышы эльф? Ах, вы клятыя вышыя эльфы. І каджэтаны... Так. Слухай, я не вельмі ўпэўнены, дзе паглядзець яго па тыпу пароду. Ну, па тыпу, я нават не ўяўляю сабе. Таджай. То бок мы пад якім знакам нарадзіліся, і знакі ёсць пры нараджэнні. Кайфы, блін. Слухайце.
Мне падаецца, я ведаю, што... Ну, я стрыміць просто, блін, якая справа. Я... Тут жа будзе шмат падзей, я на ангельскай звычайна гуляю, і тут тым больш у модзе пракладу не будзе, хутчэй за ўсё ніякага. Вось, таму вельмі цікава было бы занурыцца сюды. Гэта рэшткі якуды. Мне гэта шчыра нічога не кажа. Адносіны. Так, это тыя, хто можа навучаць нашых дзяцей. Ну, карацей, не ведаю я, у чым наша парода, якая она... Але разні. Таджай? Так, пачакай. А, таджай гэта парода. Так. Трэйты ад парод... Ага, зразумеў. Гэта па тыпу... Усё склалася. У Crusader Kings ёсць перкі ад нараджэння. Па тыпу, ты нарадзіўся, і ты па тыпу перадаў нейкую генетычную, карацей, штуку, асаблівасць. І ты можаш іх перадаваць далей. Я так разумею, тут яна фіксаваная ва ўсіх, то бок гэта канкрэтная рэч, ад якіх не пазбавіцца. Увогуле. А можна змешваць іх? Ну, па тыпу, можна атрымаць 2 трэйта такіх? Цікава. Ну ладно, я думаю... Давайте нейкі дзень, я не абраў сабе патрона. Кіраці, Кенарці, гэта ў нас будзе інтрыга і хуткасць арміі, не вельмі карысна. Мара, мне падаецца, пакуль самая аптымальна, у нас вельмі маленькая сям'я, у нас там літаральна 2 кацяня і 2 дзіця. І ёсць брат, ад якога увогуле пойдзе ў іншы дом. Мы прайграем, калі ў нас не будзе гэты самы. У такого эльфападобнага мусіць парода он. Эльфападобнай. Так, дзесьці... Вось гэта чэл, напрыклад. Ён жа чалавек. Так. А не, пачакайце, у яго каціныя вочы. Не можа быць. Омес Рад. Гэта яно? Омес Рад? А тут быў яшчэ чэл. Ты ў нас? А ў яго няма пароды. Гэта... Ён проста васал такі. Дзесьці тут яшчэ бачу. Кагосьці падобнага. Добра, ну, тады я просто за лор не разбіраюся, і таму не магу вам за лор патлумачыць. У любым выпадку цікава. Цікава. Разбярэмся зараз. Зараз за лор будзем разбірацца больш, чым карацей гуляць. Так, мы не абралі сабе бога яшчэ, усё яшчэ. Патрона нашага. Легітымнасць падвышаюцца кожны месяц. Легітымнасць не блага. І меркаванне той же самай веры, гэта не блага. Тут у нас Аркана, Магрус, Азура, навучанне і увогуле меркаванне агульнае, Баэтра ваеннае. Блін, можа быць, Баэтра таксама можа быць варыянт. Вось, Гермора, пашкоджанне здароўю невялічкае, але больш, ну, веды атрымліваем. Не жадаю. Вось гэта яшчэ. Няблага, ў прынцыпе. Трошкі ваеннасці і здароўя больш. Мафала не будзем, не гледзячы на тое, што кот, але вы бачце. Ну, такое сабе. Тым больш, што я не ведаю, як я інтрыгамі... Я не магу... Ну, мы ў такой сітуацыі, што інтрыгі нам не вельмі карысныя. То бок мы-то можам паатручваць суседзей, але сэнс, калі мы нічога з гэтага не атрымаем. Просто для прыкалдэса можам зрабіць, вядома. Так, Бандар. Ну, зноў інтрыгі і іншае. Метэгоры, я думаю, не прынцыпова, увогуле пофіг. У каджыцкая парода не абумоўлена генетычна, залежыць ад таго, якія былі луны пры нараджэнні. Вау! Не халеры сабе. Не ведаў. Давайте, карацей, вось, бярем Мару, фертыльнасць і ўсё, і будзе ў нас быць паслядоўнікаў. Ага, яго нельга змяняць потым на працягу 5 гадоў. Разумеў. Няхай малаверагодна, што гэта нам дапаможа. Ну, я сумняваюся. Я магу пераназываць яго. Я реально, я жадаю яго пераназываць. Ну, па тыпу, просто вось гэтаму чэлу даць... Ён лор-кіпер, так? І я яму жадаю даць назву Мега-па-азерскі. Я ж не магу мяняць імёны. Не магу. Мне падаецца, не. Можа, модам нейкі можна было бы. Але мода ў мяне няма, на жаль. Даў бы яму імя Мега-па-азерскі, ўсё стало бы зразумела. Таму што ён шарыць за лор і, карацей, адзінае, што яго неяк, блін, яго гэта спадніца задзіраецца. Калі ён у савеце, ён ні халера не бачыць.
Добра. Што ў нас яшчэ? Мы яшчэ нават з паўзы не знялі гульню. Разбіраемся. Так, патэнцыйныя альянсы. Карысна. Я жадаю альянса. Не прыме. Добра. Ты не прыме. Усё. Можам абвясціць вайну супраць тых, хто амаль у 2 разы мацней за мяне. Добра. Хто у нас? У нас ёсць каты. Вау. Глядзіце, у нас ёсць каты Боукэтс. Сутайскія каталучнікі. І у нас ёсць катайскія ваяры. Давайте расставім. Нам, хутчэй за ўсё, вось гэтых мы паставім. Няхай будуць у нас тэрыторыя не той, каб шмат, на якой можна ставіць. Хоць што-небудзь было бы. Дорадзіны. Гэта нашыя рыцары. Давайте, калі ласка... Давайте яго наймем. У нас грошыкі ёсць? Наймем. Так, нормально. О, мы яшчэ, блін, і сціплыя. Нам... Ой, сказано нам будзе. Ну, добра. Прымаем. Стресс атрымалі сабе за то, што мы паклікалі чэла ў наш гэты самы, быць нашым рыцарам. І у нас у выніку будзе 3 до 1. Так. Добра. Адзінае, што шкада, што яны не змянілі малюнак... Ну, ў прынцыпе, якая розніца? Тут праблема такая, што тут гэтыя юніты асаблівыя, і іх можна замяняць, а гэта па тыпу агульны юніт абсалютна па тыпу... Ну, крысціяне, карацей, яны з поля прыйшлі. Але праблема ў тым, што ў такой гульне ты як бы на ўсё малюнкаў не наробіш, ты не пазамяняеш гэта нармальна. Ось, ты прыйдзецца там дзяўбацца, каб дадаваць на кожную расу сваё. Вы можаце наняць мага. Пазіцыя ёсць мага. Не, давайте, у першую чаргу, хто будзе даглядаць за нашым здароўем. За нашым здароўем Мегапазерскі будзе даглядаць. Давайте ён. Ён плюс-мінус шарыць за гэта. Мегапазерскі, ты будзеш за намі сачыць. Зноў тебе нешта спадніца задралася, я не ведаю. Так, што ты можаш яшчэ каштаваць гэта нам будзе? Блін, а мы не можам сабе такога дазволіць шмат. Ён амаль не... Чакайце, чаму ён так мала каштуе? Тут свой баланс нейкі па здольнасцях, таму што яно каштуе нам наш прэстыж, але это значна менш. Ён, по-моему, там 15 альбо 0,5 увогуле займаў, а зараз ён 0,05. Гэта зусім крыху прэстыжа. Давайте тады няхай будзе, ён будзе паляпшаць свае веды. Гэта не так шмат прэстыжа. І грошыкі яшчэ трохі. Але зноў жа, маленькія кошты, супер маленькія кошты. Мне падабаецца. Блин, складана было у гэтым самым у Crusader Kings даволі складана сабе сабраць вось гэтую калекцыю, таму што даволі шмат рэсурсаў уходзіць толькі на тое, каб падтрымліваць свой прэстол. Можа кошты потым вырастуць па тыпу, у мяне можа тып зараз кіравання настолькі простенькі, што там штрафаў ніякіх не накладваецца на кошты. Ну, таму што літаральна мы кіруем каньёнам, ну, у нас няма ні халеры. У нас пясчаны каньён, і ўсё, мы тут размясціліся. Так, давайте мага наймем. Я жадаю пабачыць... Ага, у мяне няма магаў, і мне патрэбна рэкрутаваць. Пашукаць мага. Колькі гэта каштуе мне? Ага, 2 кандыдата могуць прыйсці. Добра, давайте. Шукаем сярод гэтых зямель, зняў з паўзы, нарэшце. Тут яшчэ нешта ёсць. Астраномія. Актыўная... Блин, а што гэта ўплывае? Ага. Сузор'е рытуал зараз бягучае і фазы месяцаў. А на што гэта ўплывае? Валадар латочка. Вось, прайшло 2 мага. Богдана. Ось, і пакруці. Што ён там не пакруціць? 50 залатых? Это ўсе мои грошы. Вы хранелі. Давайте-ка яе здольнасці. Ну, блин, ну яна неблагі там нейкі. Даволі шмат. Є знак вежы, дыпламатыя добра. Мах, яна яшчэ і... Нейкі... Цікава, навошта гэта патрэбна? А мне так цікава. Блин, ну слухайте, можа ўсе нашы грошы прыдзёбаць на гэта? Блин, ну гэта неправильно, мне потым іх не застанецца. А ты у нас што-небудзь можаш яшчэ? Слухайте, ён больш ваяр, чым... А чаго ты прыпёрся, чел? Ты ўвогуле не мах. Блин. Я жадаю Не, я жадаю магію паглядзець. Выбачайце, бывайце ўсе грошы, мне цікава. Нанялі сабе на працу. І у мяне хутчэй за ўсё тады з'явіліся тых, каго можна паставіць. О, у нас ёсць Дарадзін наш, вось новы.
І ён можа заняцца якраз такі будзе маршалам у нас у арміі. І ёсць ли у нас наш прыдворны маг будзе у нас прыглядаваць за інтрыгамі, калі што. А то у нас увогуле літаральна не хапала людзей для нашага ўрада. Добра, здымаем з паўзы. І я не ведаю, што мне рабіць. Ведаеце, вядома, што я ні халеры тут не пабудую. Магу ли я... Колькі у нас гэта ўсё каштуе? Да халеры грошай і да халеры прэстыжа. Занадта шмат. Дарэчы, каб я ўсё не аддаў, усе свае грошыкі, то я, можа быць, нейкі будынак бы і пабудаваў, але ўсё ўшло на мага. Што маг можа рабіць? Вітаю, ескі гаспадар. Мы зараз за Каджыта спрабуем... Мы толькі-толькі знялі з паўзы, крыху разабраліся, што у нас тут адбываецца. Вось, напрыклад, наш сусед, які кіруе аазісам. Ты, ну што? Я магу цябе магія накласці за клён? І ўсё, яно не вызначаецца, які спел і што гэта будзе рабіць. Яны пакланяюцца... Яны нябожчыкі. Яны там нябожчыкі, вы паглядзіце. Так, веры. У іх там культ нейкі. Культ Херцин. Бачыце? Бачыце? Культысты. Культысты странныя. У нас тут свая гэтая самая старамодная вера, кансерватыўная, не гэта вось, гэта ваша новая, як яна. Палац Мэйна. А не, пачакайце, гэта назва... Як он? Гэта назва... Гэта святое месца такое. Як она называецца? 2 месяцы, карацей. Вось, а мы пакланяемся старажытнай, вось, по тыпу кансерватыўнай веры. Шмат шляхоў, танец шматлікіх шляхоў. Вось, а тут вось, культысты. Раныя культысты. А тут вось, не нашай культуры яшчэ сядзяць, суседзі. Кот Бандарі. Вось такая вось халера. У іх свая вера, свая культура. Гэта прычына для вайны, я лічу. Колькі ў іх армій? Толькі ж колькі ў мяне трошкі нават, можа быць, больш. Трошачкі больш. Зато іду радзінаў не той каб шмат. Блін, усё роўна хрэнова. Мне трэба пачакаць, пакуль хтосьці з кімсьці змагацца пачне і потым улезці ў вайну. Мы верым у вялікі мячык, мы верым у то, што можна шмат танцаваць, і ўсё. Конец нашай веры. Я не разбіраю, мне вера гэта нічога не кажа, абсалютна. Яна называецца па тыпу танец шматлікіх шляхоў. Шмат шляхоў. Што б гэта не значыла. Так, што ў нас навокал? Дамы, гэта нам ні халеры не скажа. Ну вось, Мэні Пас. І там у нас ёсць святыя месцы свае яшчэ. Дарэчы, іншаземцамі захопленыя 20 месца. А ёсць у нас яшчэ дзе-небудзь у свеце? Не, нічога, гэта ўсё, што ёсць. В прынцыпе, нармальна, наша рэлігія кантралюе нармальную такую частку. Так, што ў нас яшчэ? Увогуле, давайце перкі ўвогуле. Нашая культура, што ў нас? Зверы вайны, пясчаныя ваяры. Гэта больш верагодна, што ў нас з'явіцца такая. Ну, добра. Некаторыя трэйты могуць дадатковыя бонусы для сухой зямлі, гэта лагічна. Пясочак навокал. Так. Можна наняць камандзіраў спецыяльных вось пад гэта. Клергія. Ага. Лідары клергіі могуць служыць як камандзірамі і дорадзінамі, ну, то бок рыцарамі. Казус Белі каштуе менш. Ну, нам казус Белі зараз не патрэбны, у прынцыпе, мы... Што мы? О, дарэчы, блін, гэта ўжо раскралі тэрыторыю. Колькі у вас там арміі? О, слухайце, у іх армія менш за маю. Можа нападзем? Армія ў іх у 2 разы менш за маю. Суседзяў у іх няма. Можа, давайте адразу? Пачнем. Давайте. Просто пакуль гэта самае. Пакуль яны там збяруцца, пакуль раскачаемся, няма часу, давайте нападаць. На культыстаў клятвы гэта. Абвясціць вайну. Падпарадкаваць. Мне для гэтага патрэбна прэстыж. Халера. Так, ладно. Давайте тады падымем нашу армію для рэйда. Падняць усіх як рэйдераў. Опа. І у нас
О, тут можна не можна тут заробити, можна тут заробити. Давайте ось якраз таки на тих, кого я зараз глядів. На їх рейд подивимо. Так, армія собралася, ідіть у оазіс гэты і заберите там 13 золотих. І тут можна ще 21 золотих забрати. До речі, нешта я не пам'ятаю. Ну, ж гэтага, я не той, каб давно гуляў у гэты Crusader Kings, і гэтых сімвалів не бачыў. Бо яны ж зручно, як абздае. Ну, не вельмі зручно правяраць, колькі, што парэйдзіць можна. Асабісті, калі вы племянныя, там на ўсіх, усе з усімі змагаюцца. У мяне вунь учора коткі кабачок напал на дробнакотачку юньку. Ну вось. Мы зараз нават, ведаеш, мы карацей нават не нападзем, мы будзем карацей нападаць на іх ежу. Рейд называецца. Яны гэтага не чакалі. Я спецыяльна на павольнай хуткасці гуляю, таму што пры такой маленькай краіне пра адзін мелкі прадзёб і ўсё. Мы прадзёблі. Вельмі лёгка згубіць шмат чаго. Так, нам тут не рады, мы пакруху тут. Ну, оазіс хаця бы не блага. Патрэбна месяц парэйдзіць. Бо я жадаю яшчэ абараняцца, ну, я не жадаю, каб мяне абкрадалі. Ну, лагічна, так? Угу, на падзем усё берем. Ежы іх не будзе. А то яны там паядуць нешта. Вось, тут коты разбіраюцца яшчэ так сам паміж сабой. Я спецыяльна не паскараю, бо зноў жа я не бачыў. Нормально паскараць, калі у вас здаравеная гіганцкая проста тэрыторыя, калі, ну, вам вы нават войны скіпаеце, калі ўжо здаравеныя. Ну, пофіг, ну, вайна і вайна. Ну, вось, але калі у нас зараз адна тэрыторыя, мы ж, ну, прадзяўб'ем вось гэты домик і ўсё. Нам і нават далёка забірацца куды-небудзь небяспечна. Ну, мы не можам сабе дазволіць такога, што мы уйдзем у паход вельмі далёка і надоўга. Гэта не варыянт. Можа гэта самае, пасквапнічы трошкі вось гэту яшчэ тэрыторыю забраць. Мы просто нормально так. Мы забрали 12, 21, можна яшчэ на гэту тэрыторыю на 60 у нас былі. Оп. Рейд гэтак адбываецца, ну, але тут ужо 40 дзён было. Яны там даволі нормально замацаваліся, там, у сябе зараз культысты гэтыя страны. Мне падаецца, Twitch можа триггерыць на гэту музыку. Я думаю, гэтаму YouTube будзе пофіг, абсолютно нормально, а вот Twitch можа триггерыць. Ён яшчэ неяк выбарачна трохі триггерыць, бывае на знакамітыя кампазіцыі триггерыць, якія ў гульнах ёсць. А захапіць іх мышак, ну... Не, так гэта... Усе мышкі належаць на... Вось, дарэчы, была бы іранічная сітуацыя, калі бы была бы раса пацукоў. Мне падаецца, можа і была. Просто мне па-зерскі можа за лорку тумач. Можа раса пацукоў была, просто каджыта перавалілі. Так, мою племянніцу ўзялі ў захопнікі. Хаус Веткхау. Вы дзе ўвогуле? Хто такія і дзе вы? Блин. Давайте просто яе і месцазнаходжу. Блин. Где там был он? На правое? Вось. А, гэта далёка яшчэ. О, блин, далёка-далёка. Так. Мы при нападенні, при рейде, мы захапілі кагосьці з іх дома. З гэтага культа. Цікава, хто у нас там? А, мы там хляра ведае каго ўвогуле захапілі. Нікому не патрэбнага чэла нейкага. Ну так, літаральна, нікому не патрэбны чэл нейкі. І яшчэ вы сюды. О, не-не-не, давайте, мы там шмат арміі згубім, давайте не будем. Зноў жа, рейды добрыя, але рызыкаваць сваімі грашыма і здароўем сваёй арміі, гэта такое сабе. Асабіста, калі у вас армія літаральна 700 чалавек. Музыка трошки загучна. Зараз зробім. Ну, не, яна падскокувае, яна ж не кантролявана. Давайте я агульна просто голаснасць змяню.
А чаму я не пачуў? А, ну вось, дарэчы, з-за таго, што яна загалосна, я і не пачуў гэтага. Давайте на 50? 10. Я зараз на 50% парэзаў, павінна быць лепей. Вы ж кажыце, я ж не гэта самае. Для мяне гук па-іншаму працуе, чым для вас, таму тут нічога не зробіш. На City Skylines 2 адпраўляецца 1000. Ось. Зноў жа, я ж не магу таксама і музыку паглядзець, па тыпу, заглосная яна, незаглосная для вас. У мяне адзін манітор, і мне патрэбна табацца, і, ну, каб праверыць у гэты момант, і ўсё. Найлепшае, што я магу зрабіць. Так, мы рыданулі суседа. Як рыдануць суседа? О, мы наступныя. Мы некалькі тытулаў можам атрымаць, але мы чацвёрты. Блін, і куды яны зніклі? Так. Мы трапілі ў чаргу для атрымання тытула, а тытул у нас... Вось гэты. Ага. Ага. І зараз ужо інтрыга гучыць вельмі няблага. Раптоўна. Толькі нам патрэбна пазбавіцца яшчэ ад 4, блін, перад намі. Мы памрэм раней. Ну, каб вы разумелі, у нас 58 гадоў, і мы у нас здароўе так... Халера, карацей, у нас са здароўем. Патэнцыяльныя альянсы ўсё яшчэ не вельмі ідуць. Прывязлі нам... Вітаю, вітаю, супоўцы, абібок. Прывязлі назад мы наше золото і наш гонар. Мы малайцы. Пытанне зараз наступнае, што мы яшчэ можам зрабіць? Вось гэтыя хлопцы. Вы значна моцныя, не? Ну, армія ў іх мацней за маю. А забраць золата хацелася б. Я спадзяюся, яго армія кудысьці пайшла сваімі справамі займацца. Я спадзяюся. Зараз мы падыдзем на гэту тэрыторыю. Расу мышэй не ведаю. Ёсць раса лісічак на поўдні Аргоніі. Окей. Каб я ведаў, дзе знаходзіцца Аргонія. Так. Калі ласка, не будьце дома, а? Я не ведаю, дзе яго армія, але я спадзяюся, яна не дома зараз. Мы проста абкрадзем яго і пабежым дадому. Що па зайцатруцах? Мегапазерскі патлумач. Бо, зноў жа. А, у нас, каб вы разумелі, у нас проста сілы нават, каб рэйдзіць гэта не хапае. А, не, пачакайце, хапае. Рэйдзіцца. Павольненька проста. Што у нас з'явілася? Ага, нам 10 заплацяць? Гарыдла нейкая. Гэта што за халера? Я пра такое нават не уяўляў. Чаму гэтага ў Скайрыме няма? У нас есть боевые макаки. Это малпы. Ну давайте заплатим. Ну, в смысле, мы можем выпустить... А, это вось яны у Оазисе живут. Я могу, карацей, отдать, ну, это самое. У меня вязень есть, я при нарейде забрал. Ён готовы заплатить. Ну, давайте, няхай заплатить. Я не против, не против. На ўсход. Ага. І зараз перачытаю папярэдняе. Поўдзень Аргоніі. Во. Так. Ну, на лісічку гэта мала падобна пакуль. Ну, такое. Арганіян бачу. Арганіян бачу. Лісічку не бачу. Лісічку не бачу.
Ну ладно, ладно, я думаю, что яны просто яшчэ не дадалі. Гэта імгі, жывуць такія ў Валенвудзе. Так, зразумеў. Валенвуд, окей. Так, рейд наш ідзе як. Так сабе ідзе, я так бачу. Яшчэ 20 дзён. Мне падаецца, гэта ён домой вяртаецца. Не, гэта не ён домой вяртаецца, гэта мімо праходзіць просто. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Не? Ой, зараз реально вяртаецца дадому, 1300 іх тут. Здымаю рейд і распускаю армію ўвогуле. Нахрен яго. Вось для гэтага зручна бегаць на нізкай хуткасці. Ты такія рэчы паспяваеш заўважыць. Ну, хутчэй тупай. Что ты долго тупаешь? Яны зараз прыйдуць, нам надаюць. Давай. Я не бачу нават прагрэса, як ты тупаеш. Я хутчэй рейд скончу, чым, блин, ты дотупаеш у выніку. Ён реально по нашу задніцу зараз прыйдзе. Не-не-не-не-не. Не-не-не. Рейд паспяховы, я віншую нас, але... Ён не сыдзеш. Чаму ён не ідзе? Я не... Не! Толькі зараз прагрэс пайшоў. Халера. На зараз раздзел будь. Ну ён зараз дайдзе. Я праз горы тут вельмі доўга пераходзіў. Ну, карацей, парэйдзілі. Галоўна, каб нікога не забілі з маёй дынастыі, а то ў мяне дынастыя там літаральна 4 чалавекі. Ну, в сэнсе кота, вы бачыце, якія чалавекі. Ну, гэта можна, дарэчы, праматаць пахутчэй. Вось мы пабітыя домой пойдзем. Эх. Забраў свае грошы ён назад, карацей, адбіўся. А зараз ты хуценька вяртаешься, так? Вы бачылі, як я... Ну, тут бачна прагрэс, як хутка ідзе, вось сама гэтая стрэлка, яна запаўняецца. І ён паспеў прыйсці вось адсюль, блин. Паспеў прыйсці вось сюды, пакуль я адну лакацыю спрабаваў змяніць. Што за халера? Можа гэта заклёны ўвогуле? Можа вось гэта ёсць заклён? Не? А давайте на яго заклён накладем. А, ён до нас яшчэ добра ставіцца. Ну, плюс-мінус. Яму не спадабалася, што мы рейд тут зладзілі, але ў выніку як бы выбачыў нам. Так. Мой вязень памёр у мяне ў турме. Гэта мы адсюль гэтага невядомага нейкага прывезлі. Так, што мы можам яшчэ панарабіць? Я жадаю напасці на кагосьці, але вось адна праблема ёсць. Так, у гэтага 800 армія. У гэтага 300. О, блин, да гэта ж сусед, якога можна захапіць. Абвесціць вайну. Нельга, таму што у нас паднятая армія. Можна... Вось, дисбенд. Пожалуйста, вяртайцеся дадому. Армія зараз пакрыху у нас зноў наём будзе адбывацца, яна набярэцца, і потым можам падумаць наконт нападзення. Але на гэта спатрэбіцца яшчэ час. Ну. Мунгейт. Што такое Мунгейт? Цікава. Ёсць бонусы нейкія. Нешта не бачна ніякіх бонусаў на тэрыторыі. А, вось оно. Ну, добра, просто храм по выглядзе. Спецыяльны будынак. Негледзячы на тое, што ведае тым, як кіраваць старажытнай брамай месяца, быў забыты на стагоддзі, яно ўсё яшчэ лічыцца адным з самых важных месцаў пакланення месяца і даследаваннем прыцягваючы пілігрымаў і вучоных. Добра. Круто, гэта нейкае крутое месца. Так, можна вызваліць яшчэ, вось.
Грошики. Платите грошики. Завязняў. Мне хапае зараз... О, дарэчы, магу пабудаваць нешта. Гэта ў нас што? Дадатковыя грошы. І для трошкі арміі. Блин, ну пытанне, што нам карысней. Умацаваць нашу тэрыторыю. І гэта было бы, дарэчы, вельмі няблага. А вы лічыцеся ў нас спірманамі, альбо хто вы? Так, хутчэй за ўсё вы спірманы. Так? Я ж не магу неяк зразумець. Тып скермішеры. Гэта не тое. Гэта не спірманы. А можна яшчэ кагосьці стварыць? Альфік, вар, баявыя магіі. Там літаральна каты проста сядзяць. Добра. Кавалерыя гэта тыгры. Ну, цудоўна. Балісты як балісты, нічога такога. Ёсць. Ну, добра, гэта не зусім нам паляпшэнне ідэальнае. Арганіяне тут пацешна. Так, яны там месцамі проста на яшчарак такіх мелкіх падобныя. Геконы такія вылазяць. Мне падабаецца ідэя вось гэтага, па тыпу умацаваць, пабудаваць палісады. Ну, карцей, гэтыя драўляныя сцены. Бо калі на нас нападуць, гэта будзе лепей абарона і трошкі армію паляпшае, але... Я не ўпэўнены. Нешта пропусціў. Я выбачаюся, я і паведамленне Рудзі пропусціў. Мне здаецца, па-азерскі на хаду выдумляе лоры. Я так малы перад суседняй бабкай перакладаў з англійскай мовы. Яна здзівілася, адкуль я такі разумны. Гэта калі было? Год таму? Рудзі. Так. Тэорыя, што па-азерскі гэта зайцатрусы. Не халеры сабе тэорыя. Рэптылоіды, ё-маё. Панеслася. Так. Давайте, карацей. Блин, я не ведаю. Гэта дакладна нам не падыдзе. У нас няма кавалерыі гэтай. І нягледзячы на тое, што дадатковыя грошы, але, ну добра, ну 0,12 манеткі ў месяц. Ну і што мы з гэтым рабіць будзем, правильно? Вось гэта мне падабаецца, таму што яна дае прэстыж. Прэстыж, дарэчы, вельмі карысны рэсурс, ён важны вельмі рэсурс у гульне. Калі вы племя, ну вось мы зараз племя, і прэстыж важней за грошы. Ну, амаль важней за грошы. Ён потым не такі карысны будзе, але, ну, як бы без гэтага вы і будынкаў не пабудуеце, і армію не збярэце, і вось гэта ўсё. А наш прэстыж херня. Ну і вайну не развяжаце, дарэчы. Вам патрэбна і прэстыж, і гэта ўсё, і ўплыў, і гэтак далей. Давайте возьмем тады дамы гэтыя. Дадаткова яшчэ 100 юнітаў будзе. І ўсё, ну, у прынцыпе. На гэтым мы зробім, таму што ўсё ж такі... Недалёка мы з гэтым плюс 0,4, 0,47, мы далёка не уедем. Будем паляпшаць. Так, што мы можем яшчэ? Чым мы можем заняться? Я вельмі жадаю напасть на суседа. Абвясціць вайну. У нас няма казус белі. У сэнсе няма казус белі. Мы племя. Наш казус белі гэта ўзяць ды напасть. Ну ладно, можа яны проста культуры адной і той жа, рэлігіі адной і той жа, навошта нам нападаць, так? Ну вось таксама тут казус белі адсутнічае. А вось гэта можна абвясціць? А чаму я магу абвясціць? Таму што мы можам... Так, у нас ёсць... Адкуль? У нас саюзнікі ёсць? Адкуль у нас саюзнікі ўзяліся? Як здарылася так, што у нас рэальна саюз ёсць? Не халеры сабе. Мы можам у вайну супраць гэтага тэарэтычна прыцягнуць яшчэ... Гэта самае. Падцягнуць войскі. Але ў нас прыкладна аднолькавая армія. І ён сабе саюзнікаў яшчэ можа падцягнуць тэарэтычна. Ну, зараз у яго няма, але ён можа знайсці ж, правильно? Дадзькавому зараз як чихну.
Ох, чихнул, так чихнул. Чихнул, захопил соседнее племя. Не, котов распужал. Так, это что за рейды? Это как называется? Вы кто? Это ты? Это ты приперся на мою землю? Я шмурел. Так, а можно я... А, я не могу их поднять, потому что у меня... Проблема, коли вас рейдить, так? И коли у вас маленькая территория. Вы не можете собрать армию, покуль вас рейдить. Ну, то поки он просто бере и забирай мои гроши зараз. Пачвара. Отдавай гроши. Ну, ось і все, прийшов і сышоў. Мяне захапілі. Ну, кстати, моего персонажа захапіў ён. Ах ты ж, холера ты, а? Мы ў турме зараз. І у нас здароўе, мы ж, блин, стары ўжо кот. Паважаныя. У нас і так дрэннае здароўе, мы яшчэ і турме. Замест нас зараз наш сын кіруе. Ён рэгентам уступіў. Так, мне, может быть, армию? А, почекайте, это слабые соседи. А, ну так давайте зарейдим их, я не ведаю, и вызволим. Покуль он там херней займается. Мне вся армия собрана. Так, давайте я крейдер разберем. На Alien Isolation проявляется 1000. Unreal Tournament отрымливает 5000. До речи, у нас сегодня будет рулетка. Когда посадили в переноску. Пошли доставать кота с переноски у нас. Головная мета зараз. Дык, глядите. Не конец стріму, не. Это яшчэ у касеты птицы, это ничего не значит. Мы будем сегодня крутить рулетку праз годинку 10. На Unreal Tournament яшчэ отправляется 5000. А, не 5000, выбачаюся. Увогуле, давайте подержу. 7500 плюс 1000, 8500. 9000, короче, отправляется на Unreal Tournament Camp. Это Егор схавал там шмат дайсов, достал зараз, усім показал. Давайте пока подержу. А на какой позиции у нас? Где у нас ён? Ё-моё. Ты списли дров. Навод на другим месте, Кап. Адзінае что? Каапы і вось такое я, ну, у рулетцы яны не ўдзельнічаюць, таму што для гэтага патрэбна людзей збіраць, і гэта хутчэй за ўсё дадатковы стрым, ну, на нейкі пэўны дзень яшчэ. Дадаткова, бо ўвечары я працую, і тут ніяк у мяне не атрымаецца, ну, просто не атрымаецца. Адзінае, з кім я скапіцца магу па графіку, гэта Зрудзі, таму што ён зарані можа сабе дазволіць. Вось, а тут атрымліваецца, хацелася б хаця бы, ну, можа, 3 чалавекі хаця бы, мы далі 4, каб мы 2 на 2 можа пагулялі. Вось, ну, нешта такое. Можна дэсматч, але такое. Калі трэба на дзенька могуць дапамагчы. Так, але ж, ну, зноў жа, Unreal Tournament гэта такая штука, хутчэй за ўсё прыйдзецца пашукаць момант, калі будуць жадаючыя на выходныя, можа, нешта такое. Карацей, у любым выпадку, на рулетку, на аўторак гэта просто немагчыма, і лепей, калі яна дабярэцца да топа. Вось. Гэта як фарш на котлеткі, столькі часу займае. А наконт фарша з котлеткамі. З котлеткамі учора якраз такі быў тэст камеры адной. І халера, у мяне кухня для гэтага нахрен не падыходзіць. Ну, трэба яшчэ як мінімум одну камеру паставіць і неяк пераключацца, зрабіць сабе, каб можна было пераключацца паміж камерамі падчас таго, як гатаваць. Таму што я скажу, гэта супер сумна. Ну, я зрабіў запіс, там пакуль гатаваў, і гэта лухта. Ну, і чатку я не буду бачыць. Ну, карацей, я просто спрабую нешта наладзіць так, каб гэта было хоць, ну, хоць неяк можна было глядзець. Атрымліваецца нейкая лухта пакуль. Вось такая... Я бы мог просто пасмажыць котлеткі, але гэта супер сумны стрым будзе. Вось. Такая вось халера. Таму з котлеткамі яшчэ трохі прыйдзецца пачакаць. Ну, я думаю, можа зладзіць літаральна дзесьці паблізу, ну, то бок ужо абвясціце, што буду рабіць. Але не, трэба дапрацоўваць, карацей, гэту штуку. Выбачаюся, што гэта стрым так доўга займае, падрыхтоўка да яго, я сам не думаў, што так доўга гэта патрабуе. Вось, а улічваючы... Калі б я, вось зараз я, напрыклад, займаюся тым, што
ну, стрымлю па 3 гадзіны там у дзень, 2-3 гадзіны. Калі б я гэты час рыхтаваўся да стрыма па котлетках, ну, хутчэй за ўсё бы я бы зрабіў гэта за тыдзень. Ну, спакойна бы падрыхтаваўся, нават нікуды не напружваючыся. Але вольнага часу не настолькі шмат. Так, глядзіце, якая праблема ёсць у нас невялічкая. У нас настолькі недахоп катоў у нашым доме, што у нас не хапае, каб усе пазіцыі нават заняць у радзе. Так, рашэнне, пабег з турмы. Ну, блин, памрэм мы пры гэтым. Залежыць ад нашых трэйтаў і іншых параметраў. Давайте, каб усе нашыя параметры паглядзім. Хутчэй за ўсё не. Я гляджу на нашыя шансы і не. Хутчэй за ўсё не выберемся мы ніяк. Падлучаю гледачоў да каву, асабліва тых, хто галасавалі. Вітаю. У прынцыпе, неблагая ідэя. Ну, я думаю, наступнае. Я паспрабую, калі дабярэцца да топа, першае, што я паспрабую сабраць стрымераў нейкі кап, а то у нас даволі даўно нейкіх... Не, ладно, у нас там ёсць капны панядзелак, дарэчы, і рэгулярна у гэта самага, у магіччыка, у мехася, у ікуткі, у шагарэля, вось агулам яны звычайна па капныя панядзелкі ладзяць. Вось, але такога нейкага яшчэ, акрамя іх, вось яны рэгулярна гэта робяць, а акрамя іх, як бы, звычайна капаў не той кап шмат. Можа, я прапускаю. Я апошнім часам вельмі шмат стрымоў прапускаю, я нікога амаль не гляджу, бо працую ў гэты час. Літаральна, пакуль усе асноўная маса, як бы, стрыміць, я ў гэты момант працую, таму я прапускаю стрымы часта. Так. Ён сапраўды будзе не ў наступны тыдзень. Не, ну гэта вядома. Это зразумела. Так, рэйд у нас сабраўся. Рэйд пайшоў. Рэйдзем суседа. Забіраем назад свайго каточка, а то нас забралі. У нас была такая шкалера, калі мы ў Crusader Kings гулялі. Літаральна першы же наш лідар. Пачакайце, што я не магу парэйдзіць яго? Накласці заклён. Можна накласці заклён на самога сябе. А ё-маё! А чаму кароў так? Каровы нейкія глосныя. Ё-маё, тут заклёнаў. Я думаў, тут рытуалы, ё-маё. Прызывы. Мы, на жаль, не маг увогуле, а ніякі. Таму ніякага заклёна мы не кастанем на сябе. І рэйд не адбываецца. То бок, ну, мы не можам зарэйдзіць турму. Блин, і мы там паміраем. Ну, турма яшчэ гэта самае, шкодзіць здароўю. Дзіўна, так? І, карацей, мне падаецца, не перажывем гэтую турму. У мяне так, блин, літаральна пачатак быў у кампаніі Crusader Kings на стрыме. Тое ж самае было. Стварылі персанажа, наш сусед літовец, карацей, дзед літовец, карацей, напаў на нас, забраў у мяне галоўнага персанажа, ён там ад старасці памёр. Закаджытаў? Так, закаджытаў. На жаль, блин, вызваліць свайго кота мы не зможам, просто, ну, няма такой магчымасці. Разбираем армію, няхай яна сядзіць дома. А зараз наш сын ужо прыняў рэгенства. Вось, наш дом у Лію зусім маленькі. Ну, наш дом, глядзіце, ўсё генеалагічнае дрэва. Вось оно, ўсё, што ёсць. У нас ёсць двоюродны брат, які нават ужо, дзеці якога ўжо нават увогуле не нашага дома будуць. А у нас, ё-маё, у нас ёсць дачка, і дачка наша ў турме. Як так? Я магу яе выкупіць? Давайте выкупім хаця бы дачку, бо на сябе не хопіць. Можна паспрабаваць сябе выкупіць, але гэта нават не важна. Давайте дачку выкупім хаця бы. Ужо на сябе можна забіваць. Хаця бы дачку выпусцяць, няхай. Вось. І атрымліваецца у нас, і вось яна ўся сям'я, вось ёсць дачка, і яны таксама ідзе не нашага дому. То бок у нас літаральна сын і 2 кацяня. Гэта ўся весь наш дом. Калі сынам нешта здарыцца, гэта кабзда адразу будзе.
Там у яго 2 дачкі яшчэ, атрымліваецца. Зусім маленькая какая-то хатка. Так, ну, у нас... Гэта быў рандомны выбор. Чакайце-ка, хтосьці асаду ладзіць. А хто вы? Чаму мне не показваецца? Хто асаду ладзіць? Хто і на каго? А, вось вы супраць, зразумеў. Можа быць, нас вызваляць? Там зараз асада вось ад гэтых хлопцаў, ад суседзяў на вось гэты горад. Можа яны ў вайне? Слухайце, мы можам да вайны далучыцца? О, вораг майго ворага, мой сябар. Ты не жадаеш дыпламатыя. Альянса, чаму? А, ну таму што, па-першае, ён у вайне, а па-другое, мы ў турме. Які, блин, нахрен альянс можам заключаць? Карацей, наш сусед вось гэты, нашай жа культуры, які, ну, я думаў яго нават захапіць, а зараз ён насаджае замак, у якім у турме знаходзіцца мой персанаж. І ў выніку вось мы тут. Так. Што я магу? А магу я нейкі тут ж дзеянняў да халеры? Адзінокія дні. Ну, вядома, ты адзінотка сябе адчуваеш, таму што, блин, ты ў турме. Яшчэ стрэс падвышаецца. А тут ні халеры мы не зробім, таму што мы ў турме. Ну, зразумела, ў прынцыпе. Затое можна сабраць паляванне на... А, ну, зноў жа, турма. Адзіная праблема ў нас ёсць. Усё можна рабіць, але мы ў турме. Мы літаральна паміраем. Зараз, ну, гэта ўжо статус памірання. Апошнія дні нашыя пайшлі. Так. Вось он захапіў. Кончылася вайна. А ў чым развязанне было? А ў чым сэнс вайны быў? Можа быць, наадварот, па тыпу вайна ў адваротны бок, ён на яго напаў, і ён назад адбіўся. Нешта такое. Ну ладно, халер з імі. Разбяруцца. Шэрыя дні. Ну... Ну, карацей, я магу заплаціць грошы, каб мяне вызвалілі, але які сэнс? Я могу заплатить 29 золотых, каб ён мяне выпусціў. Але гэта літаральна... Ну, давайте парадуем старога кота на гэта самае. Ён недоўга працягне, мне падаецца яшчэ. Ён пагадзіўся? Давай, пагаджайся. Дзе твоё пагаджэнне? Рэгент, сын, усё? Усё, мы вярнуліся дадому. Так, усё ў парадку? Што там усё лаяць нехта, блин, гэта... Я просто, ну, мне тут далёка мапу сэнсу трымаць няма, але я чую яшчэ. Памедытаваць, наняць кагосьці... Ну, карацей, не тое, каб шмат я магу рабіць. Сюды давайте нас... А, у нас і не хапае яшчэ людзей. Усё роўно у нашу раду няма людзей. Нейкія забыванні, дык гэта... Вось такая халера. То... Вось. Гэта эмбіент карцей тэрыторыі проста сваёй. Ух, усё. Атрымалі яшчэ і меланхалічнасць. Ну, здароўе проста перад смерцю. Не працягне ён доўга. Будзем за сына гуляць, якой таксама не вельмі малады, каб вы разумелі. Вось, смерць. Як працуе? Хто не знаёмы з Crusader Kings? Вы гуляеце як бы за персанажа аднаго, і вы кіруеце ім, і ён як бы гэта РПГ збольшага. Нават, не гледзячы на ўсё. Зараз наше кіраванне перадаецца да нашага сына, Тармазука, і ён будзе кіраваць нашым замест нас. Зараз мы за яго і працягнем. Там ёсць яшчэ нешта?
Тытулы перадаліся, ну, тут літаральна спадкаемства вельмі простае, таму што там літаральна ён адзіны спадкаемец. Змены у дзяржаве. І, дарэчы, вось наш сын ужо валодае магіяй. Ён паслядоўнік Мафалы і блізнюк. У яго ёсць сястрычка там. Так. Что у нас? Легітимність нормальна. Я думаю, що нами не вельмі задоволені. Ёсць так, калі вы толькі прыходзіце да престола, да вас не вельмі добра ставяцца, таму што вы, як бы, а хто ты такі? Хер з гары. Вось. І таму пакрыху яно, як бы, слабаватенька. А што? Вау. Окей. Глядзіце, у яго ёсць інтрыга, і ён атрымлівае дадатковыя перкі на інтрыгу, калі вучыцца на яе. І варта было бы, можа, яе разганяць, толькі ёсць адна праблема. 4 дрэва. Ага. Гэта вось адзін дадатковы яны стыль жыцця. Гэта лідар, гэта, Prime Boss. Як яно? Лідар арганізаванай гэтай групоўкі. Злачынцаў. Так. Ну і магія ў яго трошкі ёсць, дарэчы. Ну, што няблага, ў прынцыпе. Рытуалы, блін, магія... яшчэ ілюзія. Угу. Забраць магію у кагосьці. Гэта няблага. Ну, ладно. Ён жорсткі яшчэ, ну, каб вы глядзелі. У яго 2 ёсць перка, у якраз такі праз страх. Ну, кіраванне праз страх. Але ж. Ну, ён не самы ідэальны. Ну, як бы персонаж. У ідэале нам зараз патрэбна, ведаеце, хто нам патрэбны? Нам патрэбны галантны рыцар, які усе котачкі яго, якога будуць. Вось гэта нам рэальна патрэбны чел. Гневны, цярплівы, такая вось камбінацыя, і падманшчык. Блин. Давайте. Давайте, гэта не зусім тыпова, гульня не забараняе, мы можам яго трэніраваць во што пажадаем. Я зраблю з яго патрыарха, я думаю. Мне падаецца, вось, фокусіроўка, нам фертыльнасць патрэбна. Фертыльнасць падвышае верагоднасць дзяцей. Нам патрэбны дзеці. Нам патрэбна шмат каточкаў. Вялікая ката-сям'я нам патрэбна. Так, дыпламат ты у нас ёсць. Кіраванне, вось нам на кіраванне трэба кагосьці паставіць. Ты давай стань на гэтую пазіцыю. У нас все роўна не хапае людзей. Таму якая нахрен розніца, правильно? Наша маці будзе займацца гэтым самым. Што? Атребус. Пераможца. І што? Сирадзіл у шоцы. Атребус. Паслядоўнік. Карацей, як гэта? Фанатык, які накіраваны на знішчэнне акавірскага патэнтата. Я не ведаю, як гэта называць увогуле. Так. Захапіў імперскі горад. І з гэтым яшчэ і карону Сирадзіла. Нягледзячы на тое, што сказана, што старэйшы рада хутка прыйдзе да ўлады і стане кіраваць імперскімі выспамі. Разам з большасцю правінцыі малады. Так, блин, гэта складана чытаць. Яшчэ не зусім прафесійны тэкст. Well, it's said that the Elder Council should soon get in power and become the ruling body of the Imperial Isles along with most of the province. The young warlord will stay in control for a few years to deal with the aftermath of the war. Карацей, малады гэты лорд будзе пакуль часова кіраваць імперыяй. Нянавісць яго нянавісць да акавіраў, не ведаю, як это складняць усё яшчэ. Так. Некаторыя шэпчуць, што Атребус можа выкарыстаць гэты час, каб прасунуць свае амбіцыі, то бок перахапіць
сирадзіл. Пофіг, абсалютна ну, глядзіце. Вось зараз там было 2 краіны, і зараз ён перахапіў, у выніку у нас ён у імперскім горадзе кіруе. І ў прынцыпе, гэта ўсё ў здаравенную імперыю пераўтварылася. Я спадзяюся, ён на Эльсфер не пойдзе. Я спадзяюся, яму не патрэбны мой пясочак. Это мой пясочак. О, господи. Літаральна, вось мы перахапілі, зараз пачалі кіраваць, так? І я назначыў, секунду назад я назначыў сюды сваю маці на майстра па шпіёнах. Яна памёрла. Так, канцлер, давайте. Стресса у нашага персонажа пачатак. Адкрыццё. Ходзяць шуткі, што наконт маёй жонкі апошнім часам. Але у мяне не было ніякіх пацверджанняў да гэтага моманта. Падаецца, у яе шмат сакрэтаў. У яе сакрэтная вера. Яна практыкуе рэлігію ў сакрэце. Якую рэлігію? Як мне гэта паглядзець? Сакрэты персонажа. Як гэта паглядзець? Блин. А дзе... Я нават, дарэчы, раней яно мне падавалася дзесьці паказвалася даволі відавочна. Мне падаецца, пасля пэўных апдэйтаў неяк пачалі вось гэты сакрэты вельмі складана бачыць. Інтрыгі. Вось. Тое, што мы ведаем. Вось. Практыкуе культ міфалы. Вось яна. Дыктатара нарадзілі. Дык ён, я ж пачаў, атрымліваецца, адразу з домам, які ёсць, і вось атрымліваецца ён адразу дыктатарам я і атрымаўся. Вось, ну, то бок ён у любым выпадку і нашадак, як бы, і дыктатар. Я за гэта не той, каб шмат магу зрабіць. Так. Ну, у прынцыпе, няхай сабе практыкуе, але наколькі гэта дрэнна. І гэта варожая вера. Я не шаную вялікі мячык. Просто мне, блин, гэта самае. Праблема з такой жонкай. Яна ж, гэта ж варожая вера да нас. І калі гэта варожая да нас вера, яна ж можа вырашыць мяне забіць. Каб свой культ, як бы, прасунуць далей. Гэта пакланенне міфаля. Блин. Слухайте, такой жонкі пазбаўляцца патрэбна. Я тут жадаю ад яе нарадзіць дзяцей, а тут як бы такая праблема, што халера яго ведае, што ён там напрыдумывае. Блин, да і мы не маладыя так-то. Атрушваем. Давайте. Забойства. Лёгка можна зрабіць. Патрабаваць ад яе, каб яна змяніла веру. Яна, па тыпу, афіцыйная, яна пакланяецца 2 месяцам, але сапраўды яна пакланяецца вось гэтай культу. А тут можна, як у цыве, атрымаць бонусы нейкія з іншай веры? Вера ў асноўным, гэта дае, ну, яна змяняе стыль хутчэй, так? Любая вера дае нейкія, ну, у яе ёсць плюсы, свае мінусы, так? Першая, яна... Вось гэта рэжым веры, так? Наша вера гэта эзотэрыцызм, эзотэрыка. У нас ёсць свае бонусы з гэтага, так? Меркаванне, скажем так, вера ў Crusader Kings гэта і палітычная, і вельмі, ну, такая важная, як бы, штука, але ў асноўным гэта палітыка. Таму што асноўная праблема ў тым, што ўсе ворагі, ну, чаму палітычная, таму што калі ты іншай веры, то на цябе чалавек іншай веры можа напасць. Ёсць крыжаковыя паходы супраць іншых вер і гэтых далей. Таму вера гэта ў першую чаргу палітычнае рашэнне. Плюс вера дае некаторыя бонусы да некаторых рэчаў. Ну, яны звычайна не вельмі моцныя. Гэта звычайна меркаванні нейкія. Гэта што робіць па тыпу грахамі лічыцца, што лічыцца не грахамі. Вось гэта важна, па тыпу характарыстыкі персонажа, потому што ў некаторых рэлігіях адно добра, а ў іншай будзе гэта дрэнна. Плюс ёсць розныя дактрыны, якія насаджваюцца па тыпу
напрыклад, хто у вас будзе, хто галоўны ў сям'і, па тыпу сын альбо, ну, па тыпу, каму будзе нашчадкам, хто будзе нашчадкам галоўным? Сын альбо дачка, вось гэта па тыпу прыняцця рашэння. І вось ад гэтага будзе залежаць, як бы, гэта хутчэй не тое, каб перкі нейкія, а хутчэй такія плюсы і мінусы. Вы атрымліваеце плюс у адным і атрымліваеце мінус у іншым. У ідэале заўсёды, калі вы не жадаеце змагацца з усім сусветам, то ў ідэале мець веру таго вашых суседзяў. Таму што вам прасцей тады саюзнікаў знайсці і выжыць увогуле. Таму гэта важна у першую чаргу вось такія рашэнні прымаць. Вось. У нашым выпадку вера наша ўдалая, яе веру мы можам прыняць тэарэтычна, але глядзіце, якая справа. Ты можаш быць кіраўніком іншай веры, якая, напрыклад, твой народ пакланяецца, я не ведаю, давайте на прыкладзе, бо мясцовыя веры я не вельмі ведаю на рэальным сусвеце. Напрыклад, у цябе можа быць народ ісламскі, ну, скажем так, напрыклад, у цябе народ іслам прапаведуе, а ты хрысціянін. Такая камбінацыя магчыма. Будуць ли яны задаволены гэтым? Яны не будуць гэтым задаволены, але ты можаш часам змяніць іх веру. Ну, патрэбна шмат часу і працу, карацей, твайго якраз такі патрыарха, не ведаю, як яго паклікнуць. У нашым выпадку гэта мега па-азерскі, бачыце, хаваецца за гэтым самай. Дарэчы, па-азерскі ўжо даволі гэта самае. Не малады, 56 годзікаў па-азерскаму. Неважна, хто б там не прыйшоў, будзе новы па-азерскі. Таму што ён майстар па лору, і ён у нас па тыпу галоўны наш, бачыце, поп наш мясцовы, святар наш. І ён якраз такі адказвае за такія дзеянні. Я магу паспытаць яго змяніць нейкую мясцовасць у нашу веру. Вітаю, Purple Moon Knight. Галоўны зайцатрус, так. У нашым выпадку, як бы, супадзенне 100%, то бок мы кіруем, мы той жа веры, як і людзі, якімі мы кіруем. Пераход у новую веру гэта доўгі працэс, то бок трэба самому перайсці ў веру. Трэба, каб у ідэале нашыя ўсе, хто нам падпарадкоўваюцца, яны таксама былі ў гэтай жа веры. Таму гэта працэс, які можна запусціць, калі вы упэўнены, што ваша краіна не разваліцца ў гэты момант. Вось. Мы, насамрэч, на вельмі тоненькім моманце. О, альянс можна заключыць. А вы хто такія? Ага, ну яна не так далёка. Давайте заключым альянс. Хоць трошкі дапамогі нам будзе. Можа быць. Так, цудоўна. Заключылі альянс, вы хоць той же самай веры. Вы той же самай веры. Альянс штука такая, на ў бакі працуе. О, у нас паслядоўнікі іншай веры, імігранты іншай веры. Не імігранты, як яны называюцца. Бежанцы, вось. Так, наконт інтрыг яшчэ падумаем. Трэба нешта скарыстацца нашымі перкамі. У нас даволі моцны інтрыган, дарэчы. Ну, там, 21. Я ж жадаў забіць жонку. Пачакайце. Так, Урміюрм Магаранг кіруе бліжэйшай тэрыторыяй Ур-Ниут Даркпул. Так, гэта вось вы, так? Што з'яўляецца... Што у нас па верах? Ну, не, гэта культура, я гляджу. Вера. Вось, бачыце, дарэчы, можна візуальна нават пабачыць. У мяне зараз вось такі колер, так, светленькі. І глядзіце, вось тут іншы колер, і яно палоскамі такімі. Гэта значыць, што ў іх вера мясцовая... вось, глядзіце, мясцовыя вераць у тую ж самую веру, што і я, але кіраўнік — гэта культ Молагбала, так? І зараз яго кіраўнік, хутчэй за ўсё, спрабуе прыцісняць веруючых вось маіх, ну, той же самай веры. І яны зараз бягуць. Мы можам іх прыюціць. Так. Можна сказаць, што яму нельга гэта рабіць, ён не можа прыцісняць гэтых самых. О, так мы і вайну можам абвясціць такім чынам. У яго ж войска не такое вялікае. Можна прымаць гэтых бежанцаў. Ён будзе незадаволены, але мы гэтае самае. Ён атрымае дэбаф, я атрымаю баф на павелічаную армію. І гэтае самае, і грошыкі. Давайте мы, карацей, аб'явім вайну за гэта. Вось, мы зараз атрымалі, мы можам абвясціць яму вайну, таму што ён прыцісняе людзей нашай веры. І гэта наша будзе тэрыторыя. Вельмі танна, дарэчы, мы зараз гэта абвясцім вайну. Падняць усе арміі. Каты у бой.
Ён так сам падымае армію, але я яго армію ў 2 разы менш за маю. Не паспею. Нічога ты не зробіш. Нашага Дорадзіна яму нанеслі траўму. Чаму ён перамагае? У сэнсе? Як так? Як так атрымалася? Як у яго атрымалася? Халера. Ён літаральна з апошнімі войскамі нас выгнаў. Халера. Як так у яго? У сэнсе, што? Мы легітымнасць яшчэ згубілі за гэта. Халера. Так, добра. Ставим войска на нашу столицу. Ну, столица. Один город, який у нас есть, такая нахрен столица. Так, займаем гэтую тэрыторыю. Я ждаю, каб ён на мяне напал. Сам я на сваю тэрыторыю трошки пополню армію. Дорадзіны. У мяне толькі 2 і можна наняць, так? Яшчэ салдаты ёсць. Пополнить войска, может быть. Может быть, подловить его на нейкай тэрыторыі. Мы дакладна прайграем гэтую бойку. Не-не-не. Мясцовасць праз каньён на яго нападаць гэта не карысна. І вось зараз мы, пакуль ён надышоў на тую тэрыторыю, я паспрабую захапіць яго горад. Тут просто дайся хіба ў бойцы дзейнічаюць. Так, можа не пашчасціць. Просто калі ў цябе армія ў 2 разы больш, на што, як працуе бойка ўвогуле? Яна даволі спрошчаная, нічога складанага няма, але ўплывае насамрэч шмат мадыфікатараў. Да халеры ўсяго. Ён можа выявіцца яшчэ некрамантам. Дарэчы, ведаеце, што мы зробім зараз? Мы зробім вось гэты хлопец. Вы мне падказалі ачмуральную ідэю. Заклён на яго. Што мы там? Забраць у яго магію. Так. Гэта наадварот паляпшэнне. Чакайце, а гэта што дае? Здароўе. Ну, ведаеце што? Я на сябе накладу заклён замест гэтага. Вось гэта якраз такі здароўе сабе палепшанае. Лячэнне. Лячэнне. Калі у нас ёсць траўма, то яе можна палячыць. На 5 гадоў. Ага, моцнае паляпшэнне, масіўны буст да здароўя на 5 гадоў. Гэта больш амаль уся нашу ману сажрэ. Не, давайте нешта. Не, пачакайце-ка. 38. Звычайная, палова нашай маны. Гэта ж да халеры. Давайте нешта вось такога. 38 маны. Сыдзе? Няхай здаровым будзем. Дык вось, уплывае шмат чаго. Сістэму разбірацца можна і карысна, але ў асноўным некалькі асноўных фактараў. Параметр таго, хто ўдзельнічае ў бойцы, па тыпу, які яго трэйты ёсць на тое, каб ён кіруе бойкай. Мясцовасць уплывае і колькасць армій. Гэта 3 асноўныя штукі, там ёсць яшчэ тонкія па тыпу адныя войскі карысней супраць іншых войскаў, па тыпу, ну там камень, ножніцы, бумага працуе. Ну, вось такое вы можете падбіраць яшчэ, але асноўная гэта колькасць. Неважна, колькі вы там добрая. Калі у вас армія ў 2 разы менш, звычайна вы не перамагаеце. Вось зараз яму вельмі пашчасціла. Ну і дайсы яшчэ кідаюцца. Але дайсы залежаць ад таго, наколькі моцны камандзір. Так што, у прынцыпе, параметры камандзіра ўплываюць. У мяне даволі моцная, ну, па тыпу, кіраўнік этой арміі. Могу я зараз паглядзець. А як паглядзець армію сама? Вось яна. Тут і камандзіра не было, вось у чым праблема. Давайте, вось наш Дорадзін будзе. Можа, у гэтым праблема была, можа, там мы прайгралі. Мой канцлер памёр у сваім сне, падазрона. Падазрона. Гэта ён быў маім лекарам. Окей. Мне падаецца, жонка нешта муціць. Мне падаецца, жонка забівае маіх, ну, мяне падразае. Праз раку не атакаваць. Ну, у маім выпадку я па каньёну спрабаваў залезці, і, карацей, там была бы смерць. Ну, просто мне літаральна самагульня сказал, ты на забойство ідзеш, чел.
Таму хутенька пазбавіліся. Нічога, я захапіў яго горад. Ён не можа на мяне нападаць, то бок ён не можа актыўнічаць. Я захапіў Даркпул, вось гэтую тэрыторыю. Зараз мы можам проста абараняць. І пакуль ён... Ужо ўвогуле можа. Усё. Забіраем. Захапілі. Я віншую нас. Руднікі Даркпула. Дзякуючы таму, што ён быў з культам Олагбала, я змог абвясціць яму вайну і вызваліць сваіх, скажем так, вернікаў з-пад культа. І атрымаць сабе новую тэрыторыю. Так, не хапае... Цветара не хапае. У нас настолькі маленькія гэтыя... Увогуле прыйшлі захопліваць. Блин, мне падаецца, вось гэты чел, карацей, пазахоплівае зараз усё, так? Гэта ён? Не, гэта не ён ваюе. А з кім ты ваюеш? Вось з гэтымі хлопцамі. Сепат of Warcat. Зараз яны захопяць тэрыторыю, і у нас будзе даволі моцны сусед паблізу. Колькі мы можам набраць зараз арміі? З-за таго, што у нас вырасла тэрыторыя, у нас патэнцыйна можна сабраць большую армію. На жаль, мы толькі адбудоўваемся тут. Добра, што ўсё моя вера і адзінае, што кантроль над тэрыторыяй, а ніякі. Ні падаткаў, ні арміі з іх я не атрымліваю нормально. Так, ну вось, тут вайна прайграна, і атрымліваецца зараз гэта стане адной тэрыторыяй. Так. У нас даволі моцны сусед. Каб наш дом выжыў, магчыма, прыйдзецца, калі на нас моцных нехта нападзе, прыйдзецца нешта прыдумваць. Ну, па тыпу, пагадзіцца стаць васалам, нешта такое. А можна проста сказаць, калі ласка, стань маім васалам, а? О, я не упэўнены. Наконт, дарэчы, кіравання. Нам прыйдзецца забіць жонку. Патэнцыял. Сакрэтнасць 52. А дзе патэнцыйнасць гэтага самага? Верагоднасць увогуле перамогі? Раней проста і гэтага не было, я не ўпэўнены. Збіраць агентаў, якія будуць хутчэй, мы будзем гэта рабіць. У чым праблема? У нас ёсць жонка. Па-першае, яна іншай веры, па-другое, яна у гэтым самым, яна ў кульце, яна культыстка. І яна яшчэ і майстар гэтых самых падманаў. Якая моя праблема з гэтым? У тым, што яна, хутчэй за ўсё, забіла майго члена, ну, майго лекара. Дарэчы, нам трэба наняць новага. Адкуль мне грошы возьмуцца на новага? Халера. А што я магу зрабіць-то? Блин, гэтыя сабакі. Нельга наблизіць мапу. Так, это суседзі. Обменяться... Низкий контроль. А у нас есть кто? У нас же есть у нас маршал. Давайте маршал назначим, каб він контроль на нашей новой территории поляпшал. Ось так. А то контроль там ніякі просто. І армії больш будзе, і грошики хутка пойдуть. Жонку забить. Якая справа? Ну тут... можна просто развестися. Дякуй Богу. Таму што ў некаторых выпадках гэта... Яна, гэта самае, трошкі веры гэта пачкаджае, але давайте новую жонку знойдзем сабе. Нам 43. Альянс можна патэнцыйна заключыць. Я думаў, што просто я памятаю, у мяне была праблема, нельга просто так развесціся жонкай, таму што просто нельга. Ну, у мяне такая опцыя просто шэрая амаль заўсёды была ў Crusader Kings, але там і свае правілы, можа вера мне дазваляла. Ну, можна просто развесціся, чаму рэнна. Так, вось гэта, мне падабаецца магчымасць саюзу, таму што... А дзе вы? Вось гэтыя хлопцы. Магчымасць саюзу гэта цудоўна. Давайте забяром, возьмем сабе жонку. Блин, маладая? Зусім маладая. Вось гэты саюз. Давайте вось гэтую возьмем. У іх больш арміі і, у прынцыпе, можа быць, нешта, можа нават дзеці будуць. Магчыма.
Это яшчэ не самая дзіўная рэч. Ну так, забіць сваю жонку гэта увогуле фігня, скажем так. У Crusader Kings там спідран канібалізма над папай рымскім. Вось гэта вы чулі? Хто хутчэй сажырае папу рымскага? Вось гэта халера ёсць. Так. Святкаванне нашага нашага шлюбу. Яны жадаюць правесці... Ага. Можна сабраць грошы на гэта. У нас нашы прэстыж даволі высокі. Давайте грошы збярэм, каб хтосьці яшчэ плаціў за нас. Так. Благословенне Мазуры. Я абвяшчаю Мазукай Нузалу новобрачнымі, карацей, я не ведаю. Так. Натхненне з'явілася у нашага мага, але... Блін, натхненне. Яна можа адправіцца ў Эльсвеер, каб атрымаць штосьці. У нас, глядзіце, натхненне гэта добра, але не калі ў нас такая маленькая, карацей, краіна. І 77 залатых ёй даць на гэта херня. Калі ласка, не. Не сёння. Мне мах мой патрэбны. Дарэчы, можна будаваць што-небудзь і тут яшчэ. Што падбудаваць? Грошыкаў не хапае. Ну, добра. А што патэнцыйна мы можам будаваць? Канюшні. Так, гэта ўсё. Вежы магаў. Окей, неблага. Але. Я бы лепей... Фермы на холмах, вось гэта, каб грошыкі атрымліваць. Грошыкі я люблю. Чаму будаваць нельга? У сэнсе. Мы зараз набіраем людзей, таму мы не можам выкарыстоўваць гэта. Што у нас там з'явілася? У нас ёсць наш, як бы, супернік. Вось гэта. Ён мой маршал, Дор-1, і вось мой супернік. Ён нізкародны, і у нас нейкія праблемы. Пакуль карыстаючыся некаторымі зачараванымі тамамі, я знайшоў даволі дзіўнае зачараванне. Яно робіць ілюзорны, але вельмі напружваючы гук, які чуе толькі чалавек, які носіць гэты артефакт, аглушае іх. Ідэальна, адразу ж мне прыходзіць у гэты чэл Хелнор, мой супернік, прыходзіць мне ў галаву. Так. Гэта можа быць даволі дорага зрабіць такую рэч, каб яго пазлаваць, але гэта можа быць таго каштаваць. 50 залатых, ідзіце нахрен. Не, занадта дорага. Пазлаваць толькі для таго, каб іншага ката разлаваць, ну, гэта такое сабе. Так, у нас армія зараз яшчэ... Не, пачакайце-ка. Армія ўжо не збіраецца, чаму я не магу будаваць? Я не разумею. Дарэчы, пакуль у нас армія ёсць, мы можам размясціць атрад. Вось сюды. Калі ласка, вы будзеце размешчаны вось тут. У меня зараз і армія размясцілася. Забіць жонку, гэта яшчэ не забіць. Так, пачакайце-ка. Я нешта... Глядзець на цесце. Так, Мяўзура? Што? Я пропусціў? Ну, просто зноў жа я нешта не глядзеў, чытаў надпісы, якія ў гульне з'яўляюся, чатку пропусціў. У гісторыі некалі ж было, што нейкі кароль не мог развясціся з-за таго, што не дазваляла вера. Тады ён сказаў, што ўсё, тут больш каталіцтва няма, тут цяпер іншае хрысціянства, і сам сабе дазволіў развод. У Англіі, здаецца, было. Магчыма, не ведаю. Ачмурэць, я думаю, можна паспрабаваць за ВКЛ пагуляць, але нават ужо і не ведаю. Дык гэта можна. Ну, Crusader King... Не, пачакай, за Crusader Kings ты можа быць адэкватам. Табе не перашкаджае нішто. Вось. У мяне быў крытычная сітуацыя, у мяне нават на стрыме была крытычная сітуацыя, ніколі такога не было, калі сам гуляў. Усе дзеці
не майго дома, карацей. Ёсць толькі адзін нашчадак. Ну, карацей, у мяне там нешта мала нашчадкаў было, і ўсе яны амаль не майго дома. То бок, атрымліваецца, як толькі перадаецца, ну, ім, то гэта гейм-овер. Так? Каб працягнуць гуляць, мне патрэбна было зрабіць, каб я нарадзіў чэла са свайго дома і забіў іншых дзяцей, сваіх жа дзяцей, пазбавіўся сваіх жа дзяцей, якія там ёсць. І гэта было складана. Я не памятаю, як я выцягнуў гэта, на стрыме было, але я нават у гэтае ж захаванне далей потом працягнуў гуляць, гейм-овера не адбылося. Ось. Такая вось халера бывае, але зноў жа, гэта ты калі жадаеш працягваць гуляць, калі ты такі, ну і халера з ім, просто пачынаеш гульню па-новай. Дарэчы, я зараз зразумеў, ёсць одна вялікая праблема. Вам там не халера асноўных рэсурсаў у гульні не бачна. Увогуле, даволі трошкі складана ў гэтай гульне размясціць гэтае галасаванне так, каб яно не перашкаджала. Даволі праблемна. Таму што літаральна паўсюль будуць розныя менюшкі, якія будуць вам перашкаджаць. Давайте вось так хаця бы. Вось, бо справа зверху асноўныя рэсурсы ідуць. Давайте для тых, хто не ведае. Рэсурсы пры гэтым будуць вельмі важнымі для розных культур і рэлігій, будзе розныя рэсурсы важны, але асноўныя вось яны 4 штукі ўсяго ў гульне. Грошы, прэстыж, наша знакамітасць, вера і наша, ну, гэта, дарэчы, такі рэсурс важны, але вельмі слабенькі, ён пакраху толькі развіваецца. Гэта наколькі наш дом з'яўляецца крутым, наша дынастыя. Вось. У выніку, за грошы мы можам набываць розныя штукі, і звычайна працуе як грошы, як звычайныя грошы. Прэстыж таксама можа працаваць як грошы, ён таксама рэсурс, які вы траціце на не толькі прыняцце рашэнняў, а яшчэ і у маім канкрэтным выпадку гэта за гэты рэсурс я і будую будынкі, таму што моя, скажем так, мой уплыў дазваляе прыйсці і сказаць такія: хлопцы, а давайте пабудуем тут вось такую штуку. І мой уплыў дазваляе мне пабудаваць будынак у месцы за гэты рэсурс. Вось, вера дазваляе за пэўнае рашэнне будзе прымяняцца, і ў залежнасці ад таго, ну, зноў жа, таксама рэсурс, які можна будзе выкарыстаць, можна абвяшчаць, напрыклад, войны, таксама крыжаковыя і гэтак далей. Вось. І наша генеалагічнае дрэва, увогуле, гэта... У нас ёсць перкі нашага персанажа, то бок, дзе яно там? Я палез на туды. Вось яно. Перкі і дрэвы нашага персанажа развіцця. І тут шмат чаго, можна па-рознаму развіваць нашага персанажа. Пры гэтым ёсць перкі сям'і, так? І вось гэта, у нас зараз 0 аніякіх перкаў, можна, гэта тое, што будзе распаўсюджвацца на ўсю нашу сям'ю, на ўсё наше генеалагічнае дрэва, гэта перкі ўсёй сям'і, што можа вельмі умацаваць нашу дынастыю і распаўсюдзіць яе. На Broken Age адпраўляецца 2500. Дзякуй вялікі, Пурбай. Так. Блин, гэта воўкі. Дзе яны там? Вось яны галоўныя. Воўкі, я вас знайду. Яны літаральна вось гэта тэрыторыя. Вось гэта тэрыторыя воўкі. Яны там выйдуць бясконца. Ну, ўжо тэрыторыя такая маленькая, што я не бачу сэнса асабіста далёка аддаляць мапу, бо мы не кіруем нейкай вось гэтай халерай. Вось, у нас там не толькі шмат чаго адбываецца. Зноў воўкаў шукаем. Так, дарэчы, у тым захаванні архімага дакладна баг нейкі, таму што літаральна потым перапачынаў за іншага і адразу просто нармальна. Адразу ваўкоў знайшоў па таму жа квесту. Так, гэта мы... О, у нас ёсць каго пасадзіць на пасаду майстра ценяў. Гэта хто? Гэта вось гэта моя жонка былая. Ёсць праблема. Не майстрам шпіёнаў рабіць сваю былую жонку, якая яшчэ і культыстка, і, магчыма, забіла іншага чэла. Гэта такое сабе. Грыва жывы? Так, ён усё яшчэ жывы, яму 54 гады. Мне падаецца, гэта ён жа. Падаецца. Правильно, мы можем жа паглядзець яго дрэва. О, дакладна, ёсць гэтая механіка прагрыву. У яго ёсць дзеці, але і нашчадкаў няма. То бок, у яго ёсць нашчадак, але гэта увогуле па тыпу... Не, пачакайце-ка. Не, халера не працуе.
Гэта проста працуе канфедэрацыя. Ну, то бок гэта не кацяня будзе наступная, не будзе перараджэннем. Там проста як прынцып канфедэрацыі працуе. Проста наступны абраны. Асаблівы будынак. Руднікі можна пабудаваць за да халеры грошай. За да халеры грошай. Вельмі шмат грошай. Я столькі няма нават. Можам абвясціць войны усім, хто мацней за мяне. Гэта дрэнная ідэя. У нас няма лекара. Лекарам можа быць моя жа... А, мой маг можа быць лекарам. Давайте будем... Наш маг і будзе лекарам. Так. Магічная інструкцыя. Можна выдаць... Гэта дзеянне нейкае асаблівае. Я зараз паспрабуем. Так. Можна даць... Сказаць, каб будзе сама вырашаць, якія законы накладваць. Дзейнічай незалежна, але не выкарыстоўвай агрэсіўныя заклёны. Кастуй толькі тады, калі я скажу. І... яшчэ больш кастамізировать, карацей, яе паводзіны. Давайте просто, няхай, яна можа самастойна даць рады. Я не вельмі жадаю лезці ў заклёны глыбока. Гэта цікава, круто, што такая механіка ёсць, але зараз я не вельмі зацікаўлены разбірацца. Так, у нас ёсць... А што мы можам накласці? А, ну ўсе заклёны, якія мы накладваем, гэта атрымліваецца заклёны, якія канкрэтна я накладваю. Блин. Галоўна не браць у лекары былую жонку, вось гэта была бы памылка. Не, мы ўзялі мага нашага, яна адначасова і маг нашага, ну, прадывары, і ў той жа момант яшчэ і лекар наш. Бо грошай мне шкада, ну, там, да халеры. Я лепей пабудую новы будынак які. Бо 50 залатых уйдзе толькі на тое, каб наняць, а мы ўжо не маладыя. Нам ужо як бы 43. Я магу змяніць сабе вось гэтае, ну, як... Мы можам сабе абіраць наступнага... Як яно? Где яна, халера гэтая была? Вось. Где можна абраць... Патрона, вось он. Патрон. Я жадаю на фертыльнасць зноў паставіць. Паслядоўнік Мары. Вось. Нам каточкі патрэбны. Бо іх недахоп. Так, некраманты пачалі гэты самый халеру рабіць. Блин. Шо вы там робіце? Якія нахрен некраманты? Я там на свайго маршала адправіў, каб навесці парадак, вот некраманты завяліся. Абвяшчаюць войны такое сабе. Гэтыя хлопцы не будуць пагаджацца на альянсы. Нет, нічога не зраблю. У Богданы ёсць жаданне адправіцца ў Эльсвейр, але нахрен яна ідзе. Это дорага мне твои покатушкі абыдуцца. Вось гэты дом Кабус. Можа быць... Не, ну нападаць я на іх не буду дакладна. Ці ёсць у меня магчымасць зараз на гэтых напасть? Мне падаецца, я павінен перамагчы. У мяне трошки больш армія. Хто ў яго наступным будзе? Яго сын? А дачка? Так. Абвяшчаць не абвяшчаць вайну. Бо там культисты странные. Культура наша, а вось культ мне не падабаецца. На Alien Isolation отправляется 100. Я могу обвестить ему войну, я не упомню, что я с этой войны выйду живым. Есть проблема. На Alien Isolation отправится еще 100. До речи, будем ролить хутка про 10,5-10 хвилин будем крутить рулетку. Ось, и еще 100 отправляется. И я литерально перапынок на пару хвилин, я водичку возьму, еще отойду и зараз вернусь.
Так, бачу, 1500 яшчэ адпраўляецца Broken Age. На Procession to Calvary адпраўляецца 1000. О, так, 1000, ўсё правильно. Пакруцім рулетку 10 праз 5-10 хвілін, добра? Так, у нас. Мы можем паспрабаваць напасці на кого-нибудь. Зноў жа, я не упэўнены. Дарэчы, вось гэта неблагі варыянт. А я магу напасть на тебя, не? Не магу, таму што у нас няма ніякай нагоды, каб нападаць увогуле. На гэтых у нас таксама... А, не, вось на гэтых у нас ёсць. А, ўсё, кожны раз я такі гляджу, блин, а чаму я магу на яго нападаць? А насамрэч у нас ёсць тытул. Нам дастаецца тытул з таго, што мы кантралюем частку тэрыторыі гэтага невялічкага графства, то бок вось гэтай. Так? Мы можам сказаць, што, слухай, мы жадаем поўнасцю ім кіраваць. І можам паспрабаваць паспаборнічаць за яго. За гэты тытул, але армію мяне не хопіць. У яго армія амаль у 2 разы больш, і ў яго, хутчэй за ўсё, ёсць хаўруснікі. Ну, зараз пакуль няма, але пакуль мае хаўруснікі прыйдуць, ён мяне разнясе, так што, ну, такое сабе. На прынца Персіі 89-го года адпраўляецца 100. Дзякуй вялікі. Так. Я думаю... Блин. Вайна штука добрая, як бы, для пашырэння тэрыторыі, але, блин, мне падаецца, калі я ўвяжуся ў вайну зараз, і хто-небудзь вырашыць, што гэта ўдалы момант, каб напасці на мяне, гэта каб з дома яму дома будзе. Зноў гэтай волкі. Вось. Неяк сям'я ў мяне не пашырылася. І яшчэ на прынца Персіі 89-го года яшчэ 100 адпраўляецца. Дзякуй вялікі. Давайте паскорым пакуль час. Занадта паскорыў. Так, давайте на тройку. В принципе, на тройце мы нормально будем. О, можно побудовать что? Все яшчэ тут такое сабе. Чаму меркаванне нізкае? А, ну таму што вядома, там некраманты бушуюць. Так, я вось гэтага моманта не разумею. Я не магу набываць будынкі, таму што мне кажа вось такую халеру, што ваше кіраўніцтва выкарыстоўвае прэстыж, каб набываць, ну, людзей. Ну, як это, войскі збіраць, так? Но гэта нармальна для гэтых самых... Як яны? Для племені гэта абсолютно нармальна. Я не разумею, у чым праблема. Ну, по тыпу, ну так, так і ёсць. І што мы будзем з гэтым рабіць? Ну, вось гэта я магу пабудаваць. Руднікі. Мегапазерскі, можа ты ведаеш? Я, можа, нешта не разумею? Ну, па тыпу, мне нельга таму, што, ну так, я ведаю, што яно так. А чаму яно ўвогуле павінна... Чаму такія будынкі мне тады прапануюцца? Я ж не магу тады нічога пабудаваць. Угу. Жонка жадае дапамагчы мне. Мы паскардзіліся жонцы, што ў мяне тупыя... Ці залічыла прынца Персіі? На прынца пенсіі? Што? Ага, вось зараз я зразумеў, мне нешта я доўга дахадзіў. На прынца пенсіі, ну гэта... Калі ў 89-го года, то ўсё грошыкі ідуць на прынца пенсіі. Зменить назву на SDL Pop. Окей. Давай зменим. Это не так-то просто, до речі. Ну, чим більше закидано, тим довше змінять. Зараз зроблю. Принц. Принц of Persia. А, ну ні, до речі, не той капшмот. Давай. SDL POP. Раз повну назву. Оп. Змянил и зараз. Там только 3 раза закинули. Мне падаецца, апошнія 200 нікуды не трапілі, у сэнсе. Там у суме, ну, не, у мяне паказвае нормально. Я не ведаю. Ну, я бачу, один быў закінуты месяц назад яшчэ, і вось 2 сёння. На месцы.
Мы обойдемся без SDL Pop? Не, придется с SDL Popом. Без его не гуляется нормально. Так, можна сказать, прапанаваць. 3 прапановы. Па тыпу, яно дапаможа маім гэтым канцлерам, карацей, ураду. Альбо можна прапанаваць ёй застацца разам. Давайте разом застанемся. Нам каточкаў не хапае. Так, перк дыпламаты ёсць. Цяпер усё ок. Ну добра, дзіўна. Ну ладно, як ёсць. Новый перк. Сэрца сям'і. Блин, да патрыарха далёка. Мне падаецца, я трошки памылку зрабіў. Я могу, можа быць, для фертыльнасці нешта... не, фертыльнасць захавана літаральна ў тым, што я навучаюся гэтаму зараз. Давайте сэрца сям'і няхай будзе. Сэрца сям'і, усе члены сям'і атрымліваюць 15 пунктаў... Як гэта? Блин. Усе блізкія члены сям'і, карацей, атрымліваюць больш высокае меркаванне аба мне. Гэта добра. Усе, акрамя моей былой жонкі, так? Дзе ён там? Яна ўсё яшчэ тут у гэтым самым, так? Яна ўсё яшчэ тут. Можна выгнаць яе, калі ласка? Блин, зноў гэтыя. Дарэчы, а мы можам неяк паспрабаваць зараз аб'яднаць трошкі гэтае самае патрабаванне, прыняць кагосьці ў сям'ю, гэта калі мы ўжо выбару няма, каб хоць неяк выкруціцца. Рулетка была? Не, рулеткі пакуль не было. Зараз будзе. Так, спецыяльны камандзір. А дзе было нешта... вось кіраванне дзяржавы, рэлмам. Што гэта? Яно ж па-іншаму. Не, гэта не тое, мне падаецца. Не, гэта тое. Зараз будзем разбірацца. Так, гэты наш супернік стаў проста для нас к халеры. Ён нам задзяўбаў, уже кроў папіў усю. Расуем мы сядзем на гэта. Суб'екты, законы. Слухайце, гэта новы апдэйт нейкі, потому што гэта менюшка ж не так выглядала літаральна нядаўна. Так, у нас гэты самы неаб'яднаныя плямёны зараз. Так, трошки кіраўніцтва. Можна кідаць персонажаў у турмы. Трибью... Што гэта такое? Ты, хто будуць плаціць нам грошыкі, можна зрабіць. Можна пакрыху... Давайте, карацей, трошки цэнтралізуем кіраўніцтва. Трошки абмежаваная сила, ну, абмежаваны, карацей, кантроль дзяржавы. Так, добра. Гендерное прыняцце у нас усе і канфедэратыўнае раздзяленне. А можна замяніць яго? Чи ўсё не? Канфедэратыўнае раздзяленне. Ваши тытулы будуць пароўну раздзялены паміж вашымі дзецьмі. Новыя тытулы могуць быць створаны для больш маладых гэтых самых нашчадкаў. Так, усе будуць пераданы, усіх падыходзячыя дзеці атрымліваюць сабе землі. У выніку атрымліваецца вось у мяне 2 дачкі, і паміж імі будзе раздзелена мае землі, калі я памру. Гэта і добра, і не. Ось. Добра. Што? Я павінен аддаць камусьці горад? Што? Непадыходзячага тыпу горад. Это ў сэнсе, што я не магу нармальна кантраляваць? Ага, зразумеў. Мне патрэбна аддаць вось гэтыя руднікі камусьці пад кантроль, таму што я не магу кіраваць эфектыўна гэтымі руднікамі. Ага. Зрабіць вассала патрэбна. Хто мне падыходзіць? Хто мне даволі неблагі? Беззямельныя. Свайму суперніку не буду аддаваць.
На Нір Автомат відправляється 2500. Дякую велике. Так, покуль ще рано, ми коли ще не перемогли. Мы только ось, разобрались, рудники взяли тут поблизу. Давайте тады отдадим нашему магу. Яна у нас умница-разумница. Мне падаецца, яна можа неблага кіраваць. Бачыце, якая яе здольнасць да кіраўніцтва. Калі ласка, ты можаш... Так, Богдана, добра. Падарыць. Где там? Где кнопка будзе? Перадать Богдане, моему канцлеру. Так. Мой гость увогуле. Так, ось яе. Богдана, няхай ты будешь. Трошки губляюць аба мне некаторыя васалы меркавання, але васалаў у мяне няма, таму на табе тытул Богдана. Ты становішся маім васалам. Цудоўна. Ну і нормально. Пачакайце-ка, яна... Калі яна стала маім васалам, яна не можа... ну так, я дурань. Ой, я дурань. Яна пры двары зараз не можа займаць пазіцыі, правильно? А чаму? А чаму яна не можа прымаць пазіцыю? Яна ж... Васалы могуць займаць пазіцыі пры двары. Чаму яна не з'явілася ў гэтым спісе? Блин, я продзяўбаўся. Ну ладно, будем зараз шукаць сабе, блин, замену нейкую. Былую жонку. Не, на былую жонку я на гэту пазіцыю не паставлю. Яна мяне ненавідзіць. Яна яшчэ культыстка. Прыб'е мяне. Так. Ой, выбачаюся, зачапіўся за мікрафон. Наняць мага. У нас няма падыходзячых магаў. Ці ёсць у нас грошы, каб пашукаць мага? У нас ёсць. Лекара давайте. У першую чаргу лекара знойдзем сабе. А лекар уже, калі пашчасціць, будзе магам яшчэ. Так. Ну давайте вось. Ты будзеш у нас. І можа маг атрымаецца яшчэ. Дорага атрымліваецца ўсё. Які вы дарагія ўсе. Так, яна не ведае. Ён не разбіраецца ў гэтым. За Ніра вось яна будзе нас лячыць. Давайте, тады... Я не вельмі бачу, куды нам грошы выкарыстоўваць, шчыра, таму што ўсё дорага. В прынцыпе, як бы і не хопіць мне на паляпшэнні нейкія нармальныя. Гэта ўсё апгрэйднуць можна. Так, у нас няма культуры, культура не дазваляе гэтага рабіць, наша мы яшчэ не развітыя настолькі. Балеем. Ну ладно. Давайте тады зараз мы рулетку пакрутим. Ваўкоў толькі пераключым, а то ваўкі бясконцыя гэтыя. Нейкая тэрыторыя у нас з ваўкамі трапіла. Ауф. Так. Пікервилл. Где там наш? Где? Крутить кола будем. Зараз я вам переключу сцену. Не тое. Альбо тое. Тое. Пікервилл. Гук яшчэ да яго няхай будзе. Угу. Так. Нам патрэбна включыць, каб вага была. Абавязкова знешні выгляд. Куды мы без внешняга выгляда? Давайте гэты в этот раз. Так. Бяром наш спіс. Дзе ён? Забіраю спіс. Усё, што было закінута пасля гэтага моманту, ўжо не будзе лічыцца, так што ўжо позна, карацей, ведаеце. І вось наш спіс будзе. Так. Капы выкідваем. Ужо тлумачым, чаму. Капы мы не вельмі... Дайся малатка можна таксама выкінуць. Верні раз я неяк дрэнна праверыў, там нешта у нас выпало тое, што капнае, так? Там вось гэта капнае у нас. Это ўсё нормально. Ну і ўсё, падаецца. Анекдот. Ага, так, ладно. Дзе ён? Дзе ён быў? Ось он. Тыц.
Яго таксама прыбіраем. Ну што, круцім рулетку. Да, перад гэтым мы яшчэ ператасуем, каб яно трошкі больш драматычна атрымалася, бо тады вельмі відавочна вялікай колькасці альбо маленькай колькасці пераможа штосьці. Пачынаем. У аўторак будзем гуляць у The Forest. У The Forest мы даволі... Ну, мы ўжо, там была серыя стрымоў, я гуляў. Я трохі не памятаю, дзе, што я скончыў, што я рабіў, але будуць жахі ў нас, караце, у аўторак. Будзем лазіць па лесе, будзем калупацца з тым самым з канібаламі, пужацца ўначы і лазіць у пячоры, караце, вось гэта ўсё. Я рабіў серыю стрымоў, мне вельмі спадабалася, я вельмі жадаў прайсці першы The Forest, таму што мне спадабалася, я літаральна паглядзеў там адзін стрым кагосьці па другому The Forest, я нават набыў Sons of the Forest, і мне спадабалася проста канцэпцыя, але перша слабаватенькая для мяне, ну не ведаю, яна як бы цікавая, але зноў жа, з жахамі у меня такая праблема. Некаторыя гульні, ну, канкрэтна гульні жахаў, калі як толькі мне тое, што адбываецца, становіцца менш цікавым, чым тое, чаго я пужаюся, то бок па тыпу страх перадолевае маю зацікаўленасць, я перастаю яе гуляць. Пры гэтым не таму, што мне гульня не падабаецца. Мне падабаецца The Forest. Толькі я пужаюся больш, чым мяне цягне далей гісторыя. Ось. Жарандолю будзем рабіць костак. Так, мы там гэта... Крафт у The Forest. О, калі ласка, выкапайце ямку, каб там сабраць вады. О, вам прыйдзецца, вы бачыце, але вам прыйдзецца забіць чарапаху, каб зрабіць сабе месца, каб рабіць таксама зборнік для вады. Давайце-ка нарубім дрэваў, каб пабудаваць вось гэты плот. А зараз давайце-ка мы зробім жырандолю нахрен з костак людзей і вось гэтую лямпачку прыгожую з чэрапа ворага. Насандалім гэты чэрап яшчэ сабе на вось гэтую палку і будзем біць яе людзей. Ачмурэнна. Такі, па тыпу, і гэта ўсё напісана ў гайдзе па выжыванню, каб вы разумелі. Вось гайд для па выжыванню ты адчыняеш, і там, калі ласка, зрабіць намёт, у якім можна выжыць, перажыць дождж. А тут, калі ласка, забейце 10 людзей, каб з іх костак зарабіць сабе лямпачку на сцяну. Літаральна адзін да аднаго. Пабачыш, Шоуч Патэйта. Ачмурейная просто штука. Давайте-ка я зараз паставлю нам гэта. Так. Дзе наш спісак пераможцаў? Давайте я дадам нам The Forest. Радочак. Ёсць. The Forest. І ён перамог у нас. Колькі ў яго? The Forest. Дзе ты? 22 000 у The Forest было, дарэчы. Так. Ёсць. І будзе 9 і зараз 19 хвілін. Ёсць. Дадаў. Зараз вам спіс абнавіцца. Ёсць. Паехал. The Forest у нас спіса прыбраўся. І зараз я вас назад переключаю. Працягваем наши прыгоды за катоў. У нас ёсць васал, які падпарадкоўваецца нам, так? А крэпасці там няма. А як я магу кіраваць гэтай зямлёй? Яна падпарадкоўвае нам васал, які не прадстаўляе нам аніякай арміі? Не, прадстаўляе армію, дарэчы. Армія расце пакрыў. І я накіраваў свайго маршала. Маршал усё яшчэ там Я не магу... Ага, вось оно што. Мне ў ідэале пабудаваць тут новую... Неяк дзіўна я перадаў ёй... Яна дакладна частка маёй зямлі? Я нешта не разумею. Я вельмі вялікую памылку зрабіў. Атрымліваецца. Мне падаецца, я зрабіў памылку зараз. Я аддаў свайму прыдворнаму магу гэтыя руднікі. Я думаў, яна стане маім васалам. Яна маім васалам зараз не з'яўляецца.
Я могу обвестить ее войну. Что за холера? Атрымліваецца, яна ўжо не частка маёй тэрыторыі. Усё, я просто пазбавіўся ад тэрыторыі сваёй. Які я малайчынка, тэоретычна мог бы гэту тэрыторыю захаваць за сабою, калі б пабудаваў там крэпасць. Яна незалежна, так. Яна 100% незалежна. Больш за тое, я не магу яе ўзяць сабе як саюзніка. Ніяк. То бок яна просто зараз незалежная. Таму што там няма крэпасці, разумееце? Там як бы армія ніяка не збіраецца, і я не магу ёй кіраваць па тыпу горадам, як просто часткай, як правінцыя яна атрымліваецца. Блін, мне патрэбна тады ёй вайну абвяшчаць. Абсурдная сітуацыя, так? Рашэнне канфедэрацыю. Не хапае веры. Можна... Калі мы набярэм, тэоретычна, калі мы набярэм веры 66, мы можам за 5 гадоў сабраць канфедэрацыю. Цікава. Тэоретычна можна было бы аб'яднацца ў канфедэрацыю. Так, ты хто такая? Моя жонка, добра. Разбіраючыся з усімі праблемамі, я знаходжу... Так, я заўважаю гэтых самых пялёсткі кветак, якія вядуць у мае пакоі. І калі я заходжу туды, я бачу, што пакой упрыгожаны цёплымі тонамі. Так, добра. Адсвяткаваць яна прапануе нам. Сёння Валентына, карацей, Hearts Day. Добра. Святкуем. Дзіўна, адным браузеры паведамленне цалкам адлюстравалася так. Другое слово зацэнзурана зорачкамі. Цікава, цікава. Цэнзура, цэнзура. Блін, атрымліваецца... Яна нават армію сабрала там ужо. Што за халера? Мяне прызываюць да вайны. Супраць каго? Вораг. І дзе ў нас? Help. Ага. Ну давайте дапаможам у вайне. Нашаму хаўрусніку нашаму. Толькі мне падаецца, я увязаўся ў вайну, якую я ні халеры там не дапамагу нават. Не такая вялікая вайна. Не, ўсё нормально, там разборкі мелкія. Так, ось яна армія сабралася, яна хутка збіраецца. Дзякую вялікі, што невялікая. І пойдзем туды. Трохі пакідаем тэрыторыю без абароны амаль. Варожы хаўруснік далучаецца да вайны. У выніку мы прыкладна ў аднолькавым становішчы зараз. Раздзяленне Скайрыма. Пасля смерці высокага караля Логрольфа Скайрым разбіўся на две паловы. Новыя крэпасці падтрымліваюць заходніх, і старыя крэпасці падтрымліваюць дачку апошняга караля. Тут атрымліваецца вось он. Фаренгар, король Фаренгар заходняга Скайрыма, і ёсць каралева Фрейдис. Яны ў выніку абвясцілі сабе каралямі заходняй і ўсходняй часткі Скайрыма. Але у іх ёсць перадаецца розныя тэрыторыі. Зараз дэ-юрэ яны з'яўляюцца каралеўствам, і па тыпу проста ў саюзе две паловы. Калі яны поўнасцю аб'яднаюцца як рэгіён, то яны могуць абвясціць вайну другой палове. Ну, карацей, там у Скайрыме разборкі пачынаюцца. Вось он, заходні Скайрым і ўсходні Скайрым. Але ёсць яшчэ Вайтран, Вальхейм і Вінтэрхолд, якія
ну, незалежна як бы тэрыторыя. У выніку, калі ім атрымаецца неяк аб'яднаць свае тэрыторыі поўнасцю пад сваім кантролем, я так разумею, вось гэты пік яшчэ, то яны могуць пачаць, ну, паспрабаваць забраць іншую тэрыторыю. Ну, гэта праблемы поўначы, нашыя праблемы каточкавыя. Ой, глядзіце, блин. Мой гэты сусед напаў на таго, вось я зараз вызваліў тэрыторыю, і адразу ж нападзенне адбылося на гэтую тэрыторыю, і зараз я згублю. Так, яе забяруць зараз. А чаму Рэне? Я вызваліў тэрыторыю, забраў сабе, даў яе, падарыў яе свайго прыдворнаму магу, яна стала асабістай тэрыторыяй, і адразу ж захапілі. Адразу ж просто. У нас новы каточак. У нас з'явіўся новы каточак. Дзе ты там у нас? Хайбак Бдрол. Ось он наш маленькі. Яму 0 годзікаў пакуль. Кацяня. Яшчэ. Так. Паўручнік, ты збірайся хоч нешта рабіць, а? Мне там гэты самы сталіцу захопліваюць, а ты што робіш? Чым ты займаешся ў гэты час? Стаіць у сваёй сталіцы сядзіць. Чму Рэнна, дзякуй мой вялікі. На Броукен Эдж отправляецца 500, дзякуй вялікі. Так, канцлер пакінуў... Ох ты ж, ё-маё, захапілі мою сталіцу. Конец альянса кончыўся. Захапілі майго лекара. Так, асаду я прайграў. Захапілі, яшчэ забілі кагосьці. Ой, прыдворных. Навошта я увязаўся ў гэтую вайну? Глядзіце, у мяне вось мой урад. Паглядзіце, які ён, блин, магутны. Вельмі дрэнна, вельмі дрэнна. І майго вось гэтага новенькага кацяня забралі. Ну, захапілі. Халера. Мае хаўруснікі прызываюць супраць яшчэ аднаго ворага. Свяшчэнная вайна. Ну давайте прымем яе, але я ўдзельнічаць у ёй не буду нахуй гэта. Блин, я зараз сюды едзе. Яшчэ хутенька едзе так. На коне сваім. Прайгрываем мы гэтую вайну, карацей. Прыйшоў дапамагчы, блин. Інтэрэгнум. Ты хто такі? Протекторат імперскага вострава. Так. На працягу стагоддзяў Серадзіл і большасць Тамрыэля была кіравалася дынастыяй Рэман і потым патэнтатам. Пасля за апошнія некалькі дзесяцігоддзяў аўтарытэт імперскай правінцыі на рэгіёны Тамрыэля знізіўся, пакуль патэнтат мог кіраваць толькі часткамі Серадзіла. Пасля таго, як патэнтат нарэшце абваліўся, гэтая пустота моцы, з'явілася пустота для моцы ў Серадзіле, якая хутка была запоўнена старэйшай радай, якія захапілі кантроль над імперскім горадам і асяроддзем. Эта новая сила абяшчае легітымнасць скрозь сілу, даную яго радай Алесіі з лініі Алесій і Рэманаў, і ўзяла сабе назву імперская камуна. Па ўсяму сусвету некаторыя цэнтральныя аўтарытэты падаюць, і людзі шукаюць бліжэйшых лордаў для абароны. І інтэрэгнум афіцыяльна пачаўся. Што такое інтэрэгнум, я не разумею. Вось, тут трошкі. Новае кіраўніцтва пад кіраўніцтвам старэйшай рады атрымлівае кантроль над імперскім востравам. Таму што з-за таго, што не змаглі захапіць кантроль над сярэднімі землямі, дзіўна чаму, так? Яны будуць... гэта яны атрымліваюць. Кароль Атрыбус Чарола, гэта ён атрымлівае. З-за таго, што не захапіў цэнтральныя землі, яны могуць накіроўваць сваё кіраванне толькі супраць імперскага вострава і зямель. І толькі тых, хто прыняў іх кіраўніцтва. Яно будзе паказвацца, яны будуць вядомы як лорд-пратэктар імперскага вострава. Рэшта Серадзіла, карацей, праблемы Серадзіла.
Усе лётаюць, усе б'юцца. Гэта пачаўся Crusader Kings. Насамрэч, у мяне даволі дрэнна зараз атрымліваецца. Ну, карацей, маю зараз армію разаб'юць. Выкупілі майго сына. Дарэчы, выкупіў майго сына хто? Васал мой, не? Моя жонка выкупіла ўвогуле. Дарэчы, моя жонка кіруе яшчэ сваімі землямі. Ну, не ўсё ж так проста, у яе ёсць свая зямля. Вось яе тэрыторыя. Вось гэта тэрыторыя маёй жонкі. Блин, моя армія там... Разносіць мою армію. Разнеслі. Што, у якіх землях мы... У якіх войнах мы ўвогуле ўдзельнічаем? Зараз чырвоненькім адзначаны нашы ворагі, блакітным нашыя хаўруснікі. А як я магу ў гэтай вайне паўдзельнічаць так-то ўвогуле? Мае войскі разбілі. Я зараз толькі назіральнік за вайной, а не ўдзельнік яе. Толькі кашмар. Я прачнуўся напужаны, маё сэрца білася моцна. Мяне гэта самых закавалі ў нацыі голым. Пакуль... Карацей, нам прыснілася, што нас закавалі ў ланцугі і мужчыны і жанчыны з галавамі казлоў кусалі і рвалі мою скуру. А потым я стаў адным... Гэта, карацей, канібалізм. Карацей, можна стаць канібалам. Так. Малітвы дал Коша абароніць мяне. Можна прыняць... Ну, яму нам прыснілася тое, што нас хтосьці спрабаваў сажраць, і потым нам прыснілася... Потым у працягі гэтага сна нам снілася, як мы самі сябе пажыраем, па тыпу такая вось штука. І гэта быў вельмі жудасны сон, але можна хіснуцца і атрымаць сабе перк канібал. Так. Не, мы молимся нахрен. Каннибализм нам не треба. У нас осталась только одна территория. Так. Абсолютно абсурдным гэтым самым. Абсолютно абсурдным чынам. Я захапіў гэтую суседнюю тэрыторыю. Я аддаў гэтую, ну, мне сказалі так, падарыце, калі ласка, гэтую тэрыторыю камусьці з вашых прыбліжоных, бо яны, карацей, ну, вы не можете кіраваць гэтай тэрыторыяй. Ну, і ёсць такая механіка, што вы можете кантраляваць крэпасці, але гарады, напрыклад, проста звычайным мэрам горада вы быць не можете. Вы павінны аддаць гэта камусьці са сваіх кіраўнікоў. Падказка мне сказала, што, ну, дай каму-небудзь, ён стане тваім васалам. Я так і зрабіў. Васалам ён не стаў. Гэта іншая тэрыторыя, і ў выніку гэтая тэрыторыя проста стала незалежная. І літаральна праз месяц яе захоплівае мой сусед. Вось такая вось халера. Я паслухаўся падказку. І моя рада, паглядзі, як выглядае моя рада. Ачмурена, так? Дарэчы, у мяне ёсць дарадзіна, які падыдзе на пазіцыю майстра гэтых самых ценей. Які мяне ненавідзіць яшчэ, Ачмурена. Блин, гэта моя жонка была. Не, выгнаць нахрен. Выгнаць. А у турму я не магу яе пасадзіць, не? Не атрымаецца. 0% шанец, што атрымаецца. Выгнаць. Просто не нахрен. Што моя былая жонка тут яшчэ пры двары робіць? Яна адзіны чал... У мяне літаральна пры двары засталося 2 кота. Я і вось гэты маршал. Ну ладно, 3 кота. Я, вось гэты маршал, які мяне ненавідзіць, он мой супернік. І моя былая жонка, якая культыстка ўвогуле. Призывать конфедерацию. Угу. А давайте паспрабуем. Может атрымаецца. Собрать племёны. Карацей, аб'яднаць жадаючых, каб пад адным сцягам, каб быць разам. Чё, сёння халера не атрымаецца ў мяне? Прапанаваць канфедэрацыю не атрымаецца. Табе. Прапанаваць канфедэрацыю. Яны не падыходзячага тыпа. Ты. Прапанаваць канфедэрацыю. Не прыме, мінус 112. Так? Ты, мой хаўруснік. Прапанаваць канфедэрацыю. Яны не падыходзячага тыпа. Ды бляха. Кто-нибудь конфедерацию, не? Нельга это уже отменить, так? Это была помылка. Ты не ждаешь? Не ждаешь. Холера. Нам потребны той же самой веры, карацей.
А, блин. Ладно. Цікаво, ці сталася механіка кота годованця. А. Цікаве питання. Так, давайте-ка моего маршала отправим на... А, контролем он не может займаться. А чому? Тому що він зараз захоплений. Добре. Ну, короче, ми зараз просто назираємо, як війна розгортується, тому що ми нічого не можемо впливати. Мою жонку захопили у турму. Эх, холера, холера. О, Мазук вырос уже. І знову Трикстер, да ёпарасоте. Що у мене усі Трикстери? До речі, я можу хоч кого-небудь поучить там? Блин, ну ладно. Я могу адуковать дитё? Давайте его адукуем, попробуем. Кто может адукация его заняться? Я холера его видаю. Что же мне такое робить? Нашарок, ты, дочка наша, давай-ка знайдем тебе когось по линии, ось ты, кузена нашего. В принципе, не благо, им подходит ще культура. Може ще хтось есть? Культура не подходит. Я не ждаю зараз нечто с культурами крутить. Есть без высоких домовлений. Ну, ось это самое наилепшее. Але он частка нашей семьи. Усё вельмі блага, гэта 100%. Усё вельмі блага. Давайте вось гэтага. Ён там так само трикстеры на трикстерах. 0,9% шанс, что с детьми будет нечто не то. Ну, гэта низкая шанец, так, тому, нехай. Так, ось. Її мужа знайшли. Об'єднали, добре. Чудовно. У нас просто нехай у їх, чим раніше у їх котенятки з'являться, тим лепей. Ми можемо нечто протягувати тоді. Тому що, глядім, так, ось наша династія. У нашей династии ўсё дрэнна. У нашей династии гэта, калі Тара Зеніра, моя сястрычка, памрэ, то яе дзеці гэта іншы дом ужо. І нічога не будзе, ну просто конец. Вось. Яна хоць і на майго дому, але у дынастыю іншую адпраўляецца ўсё. А вось гэта мае нашчадкі, іх толькі 3, і больш нікога ў доме няма. Вось. Социальная манипуляция. Да ты задолбал. Ты... Чему тебе не захопили? А? Я спробую... Карцей можно не... Давайте его не... Ён карцей мяне злуе, я могу зманіпулировать и мне, каб скарыстацца, ну... Каб упомнить... Карцей перекрутить все так, быццам бы ён мудак. Калі коротко. Манипуляция... Манипуляция... А гэта дыпламаты у нас проверка, так? А інтрыга ёсць? Так, усе праблемы абвінаваціць яго ва ўсіх праблемах, скажем так. Давайте паспрабуем. У меня хутчэй за ўсё не атрымаецца. Я не настолькі дыпламат круты. Інтрыгі, калі ласка, дыпламатыя не. Давайте на титул. Давайте, у нас один шанец, як нам нечто перекрутить. Давайте поспробуем позбавиться от... Я могу? Не, забойство не проканає. Ну, блин, и отрутить нікого не атрымаецца, так? Я просто мог бы нечто парабіць такого, каб у маё кіраванне перадалі гэты. Ну, вось гэта суседняя зямля. О, у мяне атрымалася. Так. Я асцярожна, карацей, сацыяльна перасунуў усе праблемы на яго, і ў выніку, якая праблема ў яго не ўзнікала, ён становіўся вінаватым. Заманіпулировали. Заманипулировали и манипуляторы. Так, войны мы проигрываем там. Як не дивно, так? Проиграли в войне. Я не здивлены.
Дзеці атрымліваюць дадатковыя скілл-поінты. Няхай, это добра. Выпусцілі майго... Чаму ён нефью мой лічыцца? Ён увогуле... Так, гэта не наш сын, гэта... Наши гэтыя... Забыўся, як нават называюцца. Так, дзеці атрымалі перкі. Цудоўна. Конец альянса, таму што тэрыторыю тую захапілі. Жонку вызвалілі нашу жонку? Не вызвалілі. Я магу выплаціць? Эх! Колькі ж... Як уж... Чаму? А чаму ён не прымае? Ага. Яны... У іх яшчэ свой канфлікт, і, карацей, мне не атрымаецца гэта самае... Ну, упомніць яго. Яна вораг яго. У іх настолькі дрэнныя адносіны, што я не магу выкупіць яе. А як мне гэта зрабіць? Я магу нешта хоць неяк паспрабаваць гэта змяніць сітуацыю. Мне падаецца, не. Моя жонка будзе ў турме, пакуль ён сам яе не выпусціць, атрымліваецца. Так, армія збіраецца па новай, бо у нас... Да ё-моё, нам абвясціў вайну. А што ён прапануе? Вось гэта сусед абвясціў мне вайну. Мне падаецца, мы зараз скончымся. Прапанаваць мір, калі ласка. Здацца, што ён зробіць? Ён атрымае гэта тэрыторыю. Ну, просто захапіць, ну, ваяваць тут не атрымаецца. У мяне ні тэрыторыі, ні войск, нават і блізка. У мяне войскі 300 ваяроў. 294, калі дакладна. Ён нас захопіць зараз. Я просто здаюся адразу, бо гэта вайна ў адзін бок. І... Я не думаю, што ён пакіне нам землі. Тут нейкія, так? Гэта гейм овер. Я віншую нас. У нас яшчэ стрым не скончыўся. Блин, давайте яшчэ. У нас час як бы ёсць, паўгадзінкі можна патыркаць. Мы прайгралі. Для тых, хто не зразумеў, нашу тэрыторыю апошнюю захапілі і землямі мы больш не кіруем. Мне падаецца, нейкае дапаўненне да Crusader Kings было дадана, якое дазваляе вам быць беззямельным, карацей, вось такое. Мегапазерскі, калі ласка, выправ мяне, калі не, бо я нешта такое бачыў па тыпу вандруючыя гэтыя самыя, па-моему, ноубол, нешта такое. І мне падаецца, гэта я не глядзеў, таму што яны гэта высядзілася і каштуюць нармальна. Вось, я яго не набываў, і ёсць такое. А што яно дае? Паглядзеў толькі што серыял Fallout. Мне здаецца, ці яны не придумали нормальный завершенный конец. Неужели это так тяжко? Я не глядел сериала Fallout. Я пропустил его. Не тому, что мне не цікаво, я думаю, может было бы неблаго поглядеть. Так, у выніку... Ее такі додаток, так. Атрымліваецца, калі бы мне быў гэты додаток, то мы бы працягнули ўсё яшчэ гуляць, так? Просто беззямельнымі. Со спробой вернуть династию свою, так? Ну, нешта такое. Я правильно гэта разумею? Бо было бы цікава. Ну, ось, асабісце, калі ты з такіх мелкіх гуляеш, мы-то не памёрлі, разумееце? Мы як бы... Мы просто згубілі зямлю сваю. Магчымасць гуляць за беззямельных персонажаў у асноўным. Угу. А калі бы вось... Ну, а вось зараз канкрэтна, вось у гэтай сітуацыі, калі маю зямлю захапілі, але герой жывы, то атрымліваецца, як бы працягнуў бы гуляць у такім выпадку. Гэта не гейм-овер. Я думаю, мы давайте новую гульню яшчэ пачнем. У гэты раз... Блин, давайте зараз увогуле возьмем. Вось за каго трапіць? Літаральна рандомны. Неважно хто, у нас не только шмат часу, але мы што-небудзь яшчэ натыркаем. Давайте. Вось, рандомны персонаж. І нам выпадае... Баронства Віріла. Так, яно у нас на ўсходняй частцы акавірскага патэнтата. Вось тут будем. Добра. Давайте за яе. Куды мы там... Што у нас атрымаецца? Новае захаванне. Добра.
Абіраем ёй. Яна ваенная, добра, няхай будзе. Стыль жыцця давайте няхай будзе фокус на стратэгіі, будзе стратэгам. Мы кіруем адразу 2 тэрыторыямі, пры гэтым гэта канкрэтна 2 правінцыі розныя. У нас ёсць, давайте паглядзім на нашу сям'ю. Наша сям'я літаральна тут трошачкі толькі. У нас ёсць сын і дачка. Добра. Зусім невядомы дом, такі маленечкі. Што я магу? Мы самі з'яўляемся вассалам імперыі. То бок мы падпарадкоўваемся імперскаму акавірскаму патэнтату. Вось. І тут свае ўнутраныя яшчэ разборкі будуць, хутчэй за ўсё, так? То бок, калі на яго паглядзець, мы так-то усе агульныя, але тэрыторыі тут унутры, нягледзячы на тое, што як бы ёсць лідар, мы можам паміж сабой тут разборкі феадальныя рабіць. Так. Біарэм запаўняем наш... Нешта ў іх, блін, спадніцы ўсё задзіраюцца ва ўсіх нашых. Наш святар Тэльдіус. Спадніца задраная зноў. Няма каго ўвогуле паставіць. Мой рыцар, лорд і муж. І муж, вось он. Імперскі культ. Нібенес. Імперскі культ? А што за вера такая? Імперскі культ, так. Пакланенне святым. Змянілася пасля гэта сама паўстання Алесіі. Але вера ў 8 і кавенант з Акатошам усё яшчэ фармуе веру Сірадзіла. Мясцовыя веры і гераічныя богі ўсё яшчэ можна знайсці, ну, іх можна ўсё яшчэ знайсці ў правінцыі, і кажуць, што імперскі горад гэта дом 1000 культаў. Ну, імперскі культ у выніку атрымліваецца гэта. Наколькі я разумею, так, напэўна. Я больш бачыў, як людзі гулялі з гэтым дапаўненнем, пачынаючы без зямель. Ага, добра, зразумеў. Ну, самае цікавае ў гэтым серыяле гэта дэкарацыі і спецэфекты, а так ёсць дурныя і дзіўныя моманты. Ну, дурныя і дзіўныя моманты, гэта, мне падаецца, ідэальна для Fallout. Але не чытаў, што калі вось так землі страціць, то таксама гуляць можна будзе. Ага, добра. Просто мяне цікавіць гэтае дапаўненне, але я хістаюся. У мяне ёсць Вікторыя яшчэ, і у Вікторыі у мяне не набыта ніводнага дапаўнення, акрамя там бясплатных, так? А там месцамі без дапаўненняў шчыра, ну, даволі сумна. Ну, то бок, некаторыя рэчы, механікі зараз Вікторыі такія, што трошкі складана гуляць без... Для некаторыя нацыі складана гуляць без дапаўненняў. Таму што вы не можаце там нейк уплыву, напрыклад, на суседнія землі рабіць. Ну, там ёсць по тыпу такая штука. Сфера ўплыву, карацей, мне падаецца, дапаўненне патрэбна набываць, а у мяне такой магчыма... Ну, просто залочаны функцыя некаторая. Непрыемна. Вось. Я думаў, ну, тут пытанне ў тым, што гэта яны там каштуюць, блин, амаль асабістыя... Яны каштуюць літаральна па грошах як паўнавартасная гульня, і таму мяне трошкі душыць набываць іх. Дарэчы, бачце, грыбоў да халеры. Моравінт пайшоў далей. Грыбы і дрэвы. Усё перамешана. Спадзяюся, дом Хлаалу не вырашыць тут нападаць на нас, не? Ён там моцная, здаравенная. А, ну як яны нас нападуць, мы што імперыя. Так. Звычайна тэсаўская рэлігія, толькі яшчэ без Талоса. Ага. Разумеў. Так. У нас які лад увогуле у нас? Я так разумею, мы ўжо як такі, якраз такі не племя, так? Карона, так. У нас мы по тыпу феадалізму у нас паўнавартасны. Нам патрэбна... Мы не можам просто так нападаць на суседа, нам патрэбна казус беллі. Без яго ніяк. Патрона. Патроны наши. Акатош, Аркей, Дибелла, Юлиана, Скинарет, Мара, Стандар и Зенитар. У нашем выпадку у нас есть на кого нападать? Так. Няма. У нас увогуле няма чым займацца. Інтрыгі можа быць, Дибеллу можа быць. Давайте... Акатош. Няхай будзе Акатош. Будем поклоняться Акатошу. Так, можно разместить наш
наших хлопцаў, ваяроў імперскіх. Вось сюды давайте будзе. Легіянеры ёсць. Хто у нас? Наш святар нами не задаволены. Давайте яго настрой падымем. Будзем з ім размаўляць больш часу бавіць, каб ён не злаваўся на нас. Наймем сабе лекара. Няхай ён лекарам і будзе, бо дорага. І нам яшчэ спатрэбіцца гэта маг наняць. Наймаем мага прыдворнага. Петыцыя да патэнтата. Цікава. Можна прыйсці у гэта самае у імперыю, ну, у галоўны горад, і петыцыю імператару прадставіць. Занять грошай у свяшчэннага ордена. Заказаць баннер. Блин. Давайте пакуль не. Наймаем сабе мага. Не, у першую чаргу армія, рыцары. Ты нанять. Ты нанять. І ты нанять. Ось. Усё. З рыцарамі разабраліся. І грошы ушлі. Нормально. Рыцары гэта добра. Мы атрымалі шмат стрэса. За што? За то, што нам наймалі? Я там не заўважыў. Так. Таму што ён акаточак. Ха. А на Unreal Tournament канал падправляецца працоў. Дзякую. У святароў нічога святога ходзіць спадніцы задраўшы. Ну, не святыя зусім. Так. Глядзіце, я зараз зразумеў, як у культы трапляюць. Карацей, калі у вас можна звярнуцца ў культ дзеля таго, каб стрэс знізіць. Вось у чым сэнс. Затворніцтва. Не. Не. Мы будзем трымацца. Я магу нейкія рашэнні прыняць, каб супакоіцца? Ні халеры не. Давайте тады гэта самае. Улезем у даўгі, каб пабухаць. Можна ў пілігрымства адправіць. А гэта што нам дасць? Легітымнасць, стрэс і святарства гэтае. Блин. Меркаванне гэта... Давайте, карацей, гэта танней трошкі, адправімся ў падарожжа. Пілігрымам будзем. Так. Для паклонения и пасу свету. Не, давайте поклонение. Куды мы отправимся? У империю. У гэта самае. Дадатковых кошт. Далёка. Ну, імперскі квартал, карацей, далёка ў цэнтр імперыі. Пападарожнічаем. Трэба распланаваць наш шлях, каб мы з меншай небяспекай падарожнічалі. Можна, ты поедешь з намі. Что нам яшчэ? Тут довольно небяспечна падарожнічаць. Давайте-ка мы... Не то. Где там было? Не destination, вось, шлях замяніць. Мы аб'едзем гэта небяспечныя землі просто. Вось. Альбо гэта 15. Зялёная гэта ўсё роўна небяспечна. Блин. 12. Тут 32 небяспека. Ё-моё, як тут небяспечна. Ва ўнутраных землях плюс-мінус яшчэ нормально. Блин, ну давайте тады. Я так і пакінуў. Насамрэч гэта плюс-мінус яшчэ. Пілігрымы па карчмах. Ну вось і такі план. Можна карацей, як працуем? Вы можете адправіцца, вы можете ўвогуле падарожнічаць як бы за галоўнага свайго персонажа, а гэта мы у як бы святое... гэта самая царква Аркея. А я магу назначэнне змяніць на яе, не? Не магу. Так. Што ў мяне? Сюды? Атрымліваецца, я туды магу просто наведацца, так? Ага, я магу заехаць у яшчэ дадатковае месца, каб яшчэ там пабыць. Давайте вось трошки кастамізіруем. Наведаем царкву. Там далёка, мне падаецца, там небяспечна будзе. Так, давайте трошки зменім маршрут. Трошки заедем по дарозе, раз уж такая штука.
Вось тут. Вось сюди у Аркей завітаем і потым яшчэ пасля гэтага адразу вось сюды пойдзем. Вось так, каб яно менш па небяспечных тэрыторыях падарожнічаць было. Назад тое ж самае зробім. Сюды і ось сюды. І будзем тады 2 разы наведаем, і у нас будзе яшчэ навучанне трошки. Ну і ўсё атрымліваецца. Мы тут яшчэ наведаем. Гэта наведаем, ну, цудоўна будзе. О, можна стрэс тут знізіць. Давайте вось тут яшчэ маршрут трошки зменім. Сюды і сюди. Ось так. Пачакайце, нешта не тое. Так. Гэта ў адзін бок. Так. А чаму? Гэта ў адваротны бок вось сюды патрэбна дадаць. Вось, у тым неправільным парадку. Во, вось такім чынам. Блін, а тут уже можна яшчэ дыпламатыю атрымаць. Да, блін, да, тут падарожнічаем. Раз падарожнічаем, то падарожнічаем. Раз уж мы туды прыедзем, то давайте нормально так скарыстаемся гэтым ужо. Я тады, калі туды будзем ехаць, мы заедзем вось сюды яшчэ. Вось сюды. Вось сюды мы заедзем. Ну, в прынцыпе, і так наведаецца нормально. Ну, нормальненько, нормальненько. Окей. Форт. На арену зайдем. Ну, мне падабаецца, Ёсць яшчэ што па дарозе такога цікавага. У імперскі горад падарожнічаць Ачмурена. Усё. Адпраўляемся ў яго. Перегрым. Намеры знізіць сабе... Я ўсё прадумаў, акрамя аднаго. Грошай не хапае. Які ж прыгожы маршруты зато я будаваў, Вось, варта таго было рабіць, так? Я ж ніяк не ўлезу ў гэты бюджет 12. Я думаў, я магу ў мінус уйсці. Я думаў. Не падарожнічаем. Ну, добра, пасядзім. І рашэнняў я ніякіх не магу нарабіць, так? Паляванне... Я магу пачаць паляванне, калі ў мяне няма нават гэтага самага. Ну, напрыклад, вось так. Ну так, мне не хапае, і я не магу пачаць паляванне. Добра. Ні на што не хапаем. Бухаем. Дык вось я прадзяўбаў момант, калі можна было ў гэту самую сесці. Падазронная нататка. Таямнічая нататка. Калі... Цыдулка, не нататка. Калі вярнуўся ў свае пакоі пасля складанага дня і сустрэчы з маім урадам, я знайшла дзіўную цыдулку, якая ляжала зверху на маім століке, каля ложку. Я адчыніла і прачытала. Бласлаўлены тыя, хто адчыняюць непрабіты шлях. Мы параноік, і таму гэта супер стрэс. Максімум стрэса проста. Мы зараз... Ператварэнне у... Я нават тачылку сабе зарабіў. Ператварэнне у алмазы. Так, у нас мы чуем ўжо галасы ў галаве. Можна да караля... Карацей, мы чуем прынца. Ужо гэтых самых... Дэманаў, карацей, мы чуем. З галавы вылецела назва. Так. Можна ляснуцца. Можна выкарыстаць сваю... Прабежацца на ім і знізіць сабе шмат чаго, ну, па тыпу знакамітасць сваю, знізіць гэты самы шмат прэстыжа свайго, згубіць у ноль, ісці па прэстыжу. І мы ўсё яшчэ... Давайте, карацей, голымі прабежымся. Прабегліся. Але стрэс толькі паднізіўся, і мы ўсё яшчэ застрэсаваныя. Завярцела цётка. Дык, блін, імгненна, мы літаральна... Мы колькі? Мы 15 хвілін гуляем, мы зараз прайграем і тут яшчэ. Так, добра. Пробуем што-небудзь зрабіць гэтым. Наша знакамітасць упала проста... Ну, мы па тыпу заняпадзе. Меркаванне ўсіх і колькасць рыцараў, меркаванне людзей і колькасць рыцараў упала.
Нам, што каб вярнуцца нават на нармальны ўзровень, яшчэ прыйдзецца пазмагацца за гэта. Вельмі пазмагацца. Так. Рада пустая. А, не, пачакайце-ка, ёсць. Ёсць рада трошкі. У першую чаргу, вось у нас чэл. Ты будзеш. Нам патрэбна хтосьці, хто будзе кіраваць тэрыторыяй. Вось ты, майстар караванаў. А хто у нас лепей за ўсё падыдзе на вайну? Вось ты, наш рыцар і майстар ценяў. Давайте вось наш рыцар. Таксама. Усё. Мы... пачакайце-ка, гэта адзін той жа. Блин, не хапае на ўсё. Вяртаем, хто там у нас разбіраецца. Ты у нас разбіраешься, будзеш ты. Вельмі хутенька мне як звар'яцелі. Імгненна проста. І нам яшчэ з цыдулкай гэта не... Цыдулка ўвогуле, яна па тыпу і так стрэс бы дала, а з тым, што яшчэ і мы параноік, цыдулка ўвогуле проста ў жах нас перавяла. Проста катастрафічна. Блин, клёвы мод. Мне падабаецца. Я невялікі фанат модаў. Ну, я ўжо дзяліўся гэтым. Але гэта рэальна іншая гульня. Ну, па тыпу, яна настолькі... Змена сеттинга настолькі ўплывае, што гэта круто. Вось. Адзінае, каб я ведаў яшчэ мясцовыя... Ну, як яно... Каб я ведаў... Трошки за лор тусіў, ну, па тыпу... Я памятаю трошки гарады, як называюцца. Прыкладна. Але я не памятаю, напрыклад, до конца. Я памятаю імперскі горад, напрыклад. Я памятаю заходнюю частку, але гэтыя гарады яшчэ ўвогуле ёсць. Порт Нікель, горад Вея, Дзонот. Я вось гэтага не памятаю, напрыклад, так. Зніклы храм, Кейнот, Араумос, Кармала. Гэта назва мне нічога не кажа. Порт Эш мне, по-моему, нешта кажа. Вайнон, Торхал. Што гэта за назва ўвогуле? Я мне не вельмі кажуць штосьці. Я такі... Холмстед. Вось Холмстед я памятаю. Блин. Реально. Skyrim яшчэ плюс-мінус памятаю, таму што ён быў не 15 гадоў назад. Ну, ладно, не, ён быў амаль 15 гадоў назад. 14... Я просто Skyrim перагульваў хаця бы апошнія 5 гадоў. Так, давайте Skyrim праглядаем. Мы пачынаем, калі мы пачынаем падарожжа, гэта... А дзе тут была? Вайтран. Вось он, Вайтран, тут у нас знаходзіцца. І вось он Хелген, які якраз такі знішчаецца ў пачатку. Так, убачце за спойлеры на гульню. Вось, Хелкіп. Хелген, вось горад Хелген. І мы спускаемся вось сюды Ривервуд. І потым ідзем у пачатку міма Хонінбрю да Вайтрана. І Вайтрана па тыпу тут трошки раздзелена па тэрыторыі, каб ну, былі розныя бонусы. Напрыклад, Йорваскр, ён асабіста стаіць. Якая ж музыка, а? Яна не занадта голосная, не? Я спадзяюся, не прабівае, бо яна зараз рэальна, яна і мне голосная. Яна не збалансавана трошки ў модзе. Некаторыя вельмі ціха грае, некаторыя вельмі моцныя. О, дарэчы, нават ёсць гэты самы річ гэты. Зямлю, якую нельга прайсці ўвогуле. Там яна проста руіна старажытная. Зокі Хродгар. Вось. Кайфуем. Каб я реально, каб памятаў трошки тэрыторыі, можа быць, мне яшчэ больш, ну, такое вот, я ведаю гэтую землю, там, альбо нешта такое. Было б яшчэ больш прикалдасна. Так. Ну і ўсё, у прынцыпе, мы сядзім. Пачакай, што за вайна? Нейкай вайны? Так. Сцены Куладзіла. Делегацыя з Куладзіла павольна выходзіць з маіх прыватных пакояў, нарэшце, калі наша сустрэча скончаная. Так. Яны просяць петыцыя. Яны прыйшлі, каб паспытаць, каб мы адрамантавалі сцены іх крэпасці. І паспыталі мяне на дапамогу. Я б'ю пальцамі па стале, думаючы, ці трэба адпраўляць ім грошы. Я павінна прыглядаць за сваімі, ну, людзьмі. Мы губляем гэты самы
Професіональна перабудаваныя сцены, узровень форта і папулярнае меркаванне. Так, можна асабіста можна за гэтым назіраць, але гэта дакладна нам кап здай, плюс мы яшчэ і лідар такі сабе, ну, у гэтым ніякі. Ну, давайте, няхай ім грошы адыдуць. Мы неяк з мінуса вылезем. Цікава, колькі часу гэты мод рабілі? Гэта ж велічэзная праца. Я думаю, што да халеры. Ну, там... ну, гэта гіганцкая просто колькасць працы, шчыра. То бок, ну... Ёсць жа яшчэ... Я не памятаю, дарэчы, гэта ў Crusader Kings, па-моему, ёсць яшчэ версія мод на Вестерос, карацей, на Гульню престолаў. Вось. Таксама, як бы, здаравенная праца, але мне падаецца Вестерос зрабіць прасцей, чым вось гэта. Ну, тут да халеры. Вам патрэбна улічваць настолькі да халеры пра лор, механікі магіі, розныя бафы, дебафы, яшчэ палітычныя разборкі вы дадаеце. Тое, што там коні дзесьці у нас падарожнічалі, я бачыў. Коні падарожнічалі скрозь. Каля Вівіка коні я бачыў падарожнічалі праз ваду. Так. Дзе там? Не, пачакаць, Вівік, вось он. Бачце, коні бегуць. Праз мора. У прынцыпе, не такая вялікая праблема, так? На фоне таго ж, колькі працы тут укінута, гэта ачмураць. Мая павага, карацей, стваральнікам. Можна наняць мага. На якога мага я найму з такімі-то грошамі? Добра, паскара... Я просто на 5 пастаўлю. Падзенне снежнага прынца. Я вывучала старажытныя бойкі і гісторыя, ну, аб гонару. Знайшла гісторыю снежнага прынца і яго перамогу арміі з Грамора. Так. Пра фалмераў. Давайте досвед. Давайте трейд, абарончы трейд. Мы будем лепей абараняцца. Мы ж военные по типу. Нам бы у нашага двара бы собрать людей. У нас кіравання няма ніякага. Дзіцёнак трошки задумлівы у нас. Это наш якраз таки сын, і ён будзе нашчадкам, яму 3 годика. Мотоніконія Келпі? Ну, можа быць. А такі ў Моравіндзе водзяцца? Я не думаю, што Келпі водзяцца ў Моравіндзе. Дарэчы, яны ўвогуле існуюць у сусвеце. Ну, я разумею, што ў рэальным сусвеце іх няма, але мне просто цікава. Для тых, хто не ведае, Келпі — гэта, карацей, водныя коні. Ну, карацей, па тыпу як элементалі вады, можна сказаць так. Ну, ось. Дзе муж? Муж, вось он. Ён, дарэчы, мой васал? Не, ён беззямельны, карацей. Это наш дом, а ён просто беззямельны чел. Нават бездомны. Ну, карацей, яго няма дынастыя ніякая, просто з простага люду. Так. Дарэчы, трэба больш дзяцей. Чуеш, муж? Так. Забіць не? Во. А чаму раманс не можа атрымацца? Чаму так складана зарамансіць свайго жа мужа? Модификатор схемы. Что? Я не разумею. Я не разумею, чаму гэта праблема. Вогуле, нават не магу уявіць сабе. Забіць яго прасцей, чым, блин... Ну, давайте просто настрой. Будем, карацей, яго адносіны парабчаць з мужам. Насамрэч, паводле лора, дзіўна сама наяўнасць коней у Моравіндзе. Так, так. Я думаю, гэта не вельмі важна. Ну, да і пофіг. Вось бегаюць і бегаюць. Зноў жа, гэта такая мелкая халера. Ну, это настолькі не важна, по-моему, увогуле. Вось. Сам факт таго, што ўсё і прамалявана, і ў гарадоў свае стылі. Вось моравінскія гарады адрозніваюцца ад імперскіх. Гэта самае. Гарады катоў адрозніваюцца, дарэчы, як наш папярэдні кот. Нармальна яшчэ жыве. У гэтым таймлайне з ім усё ў парадку пакуль што яшчэ. Вось.
Адзінае, мне няма чаго рабіць. Ну, літаральна, мы не можам развязаць вайну. У нас вельмі маленькая армія, хоць і прафесійная даволі. Зноў жа, мы феадальны рэжым, і гэта значыць, што нашы арміі будуць менш па памерах, але больш моцныя. Свае коні там не водзяцца, а пры прывазных яны з'ядаюць. Ну, вось, усё проста. Так, мой муж, барон Бразус, зноў не знаходзіцца ў сваіх пакоях. Да ёмаю, мне падаецца, мы зварацеем. Да ёмаю. Глядзіце, якая справа. Мы інтрыганка, але садыстычная інтрыганка, але вельмі рэлігіёзна і параноік яшчэ. Справа ў тым, што нашага мужа няма чамусьці ў яго пакоях сёння. І у нас ёсць магчымасць напрамую яго спытаць, як бы, і там ужо як пашчасціць увогуле, што атрымаецца. Дарэчы, можна перкусіць, пакуль я тут трынджу. Так, тактыкі, арганізаваны марш, давайте, няхай будзе. Пофіг увогуле. І справа ў тым, што мы можам паспрабаваць у яго дапытацца па тыпу, а што напрамую яго спытаць. Можна прасачыць за ім, але з-за таго, што калі мне не пашчасціць, то я так. Давайте вось гэта. Гэта я магу атрымаць стрэс, не абавязкова, то бок не абавязкова яго атрымаю. Давайте вось гэты варыянт. Бо напрамую з ім сутыкацца мы інтрыганка увогуле, кабзда якая, так? 15 інтрыгі. Ну, нормально, давайте самі даследуем, будем сачыць за ім. Угу. Так. Мяне наведае, перад тым, як наведаць гэта самае, паехаць да нашага імператара, карацей, наша знаёмая наведвае нас, яна збіраецца да яго. Усіх нас у патранаце не вельмі паважаюць. Але калі бы мы паказалі на гэтым піры, ну, на гэтым піру, на гэтым свяце, карацей, паказалі бы сябе, можа, гэта падняло бы яго меркаванне аб нас. Неблагая ідэя. Знойдзем... мне столькі уплыву няма. Я не магу... Я не думаю, што я буду займацца гэтым, нахрен яго. Давайте просто бонус сабе атрымаем, таму што там грошы ўходзяць вялікія, а у нас ні грошай, ні павагі аніякай. Так, пачакайце-ка, пераканаць. Ну пераконваем мы мужа зараз, добра. Падымаючыся падазрэнне. Мой святар, Тейлдіус, чымсьці займаецца, я ведаю гэта. Чаму так? Чаму ён тады ходзіць навокал і робіць, кідае на мяне такія дзіўныя позіркі? Спадніцу сваю не можа неяк перапусціць. Я зараз толькі зразумеў. Глядзіце на яго. Падчас небяспекі святары Акатоша падымаюць свой гэты самы, карацей, капюшон, каб адпудзіць іншых святароў. Ён адпуджвае проста іншых святароў. А Дон Стар з Арыганай ўжо быў? Не быў. Ён яшчэ ў спісе вісіць. Так. Будем даследаваць, чым ён там займаецца. Добра. Выглядае так, што быццам бы нічога за ім няма, мы проста паздараем яго. Мы ж параноік, блин. Новый перк военный. Асадная зброя, ну такая сабе карысць, але зноў жа я не бачу, каб мы з кімсьці ваявалі. Наша дзяржава літаральна кіруе рэптылоід. ЦАЭСкі, змеі-людзі, пачакайце-ка, ЦАЭСкі. А дзе гэта паглядзець? Выбачаюся. Гэта вось гэты чал, так? А дзе гэта паглядзець, што ён ЦАЭСкі канкрэтна? ЦАЭСкі, вось оно. Вось оно, ЦАЭСенс 2.
Падае фертыльнасць ад гэтага, яны не святыя, не халеры. Ага. Добра. Окей, цікаво. Літаральны чалавек-змея. Ну, па тыпу імператара мясцовага. Ну, тэхнічна мы яму і служым. Таму што ён наш, карацей, лідар. Мы яго васал. Можа быць, мы тут паразбіраемся, нейкі разбор. Ну, зноў жа, вайну абвясціць не так-то проста. Мы зараз у гэтым самым знаходзімся у феадальным рэжыме, то бок мы просто так напасці складаней. У нас патрэбныя дакладныя патрэбы. Напрыклад, мы павінны мець пэўны тытул, а тытула мы гэтага не маем. Мы можам сфабрыкаваць гэты тытул. Ну, мы можам сфабрыкаваць і прыкінуцца, што гэта літаральна гэта павінна належыць нам, вось па такога зрабіць. Дарэчы, у нас сусед, які мацней за нас, гэта не падыдзе. Шукаем суседа, якога мы можам захапіць. Давайте так. А нешта я не бачу такіх суседаў, разумееце? Мы нешта даволі слабенькі гэта самае. Нікога мы не захопім, карацей. Бліжэйшы сусед гэта вось гэта, але яна, хутчэй за ўсё, знойдзе сабе саюзнікаў яшчэ на вайну. І армія ў яе трошкі паболей. Дарэчы, у яе няма жадання забіраць маі землі. Хутчэй яна можа захапіць маю зямлю. Окей. Гляджу на час. Насамрэч, ні халера мы не паспеем нешта крутога зрабіць за яе. Будем піць. У нас гэты самае. Развал гэтага самага эмоцый. Стресс у нас кабзда. Яна ад стреса просто памрэ з-за таго, што параноік. Добра, прапойца у нас зараз яна стала. Я буду вас на гэтым пакідаць, бо ўжо час, трэба ісці працаваць. Усё яшчэ пятніца, мод файны, 100% згодны. Калі што, я думаю, гэта ўвогуле закідваць пытанне, куды ў які плейліст закідваць, бо гэта не зусім Crusader Kings, гэта свая нейкая па тыпу гісторыя атрымліваецца. Я думаю, ўвогуле асабісты плейліст яе зрабіць. Ляснуцца мы паспеем заўсёды, так. Добренька, давайте паглядзім, хто чым займаецца. Мой муж там нешта пачынае рабіць без майго ўплыву. Руді гуляе ў Tiny Glade, я вас зараз да яго перадам, а сам пайду працаваць. Бо працаваць і працаваць яшчэ сёння. Жадаю вам добрага дня, пабачымся мы з вами ў панядзелак. У панядзелак будзем праходзіць далей Блюпрынца. Яшчэ, мне ўсё яшчэ цікава пазлы там мясцовыя вырашаць, таму пакуль працягнем. Я абавязкова мы яго пройдзем, я ўсё яшчэ не памятаю, што пройдзем, але пакуль не цікава, я гатовы вам займацца. Вось. Пабачымся. Добрага вам дня.